Добрый вечер. Уже повинно быть. Зараз проверяем усё. Ну, где моё? Стрим. Чаму я цябе не бачу? А? Чаму? Дзівосна. Мне показывае стрим як офлайн. Што за халера? А, вось з'явіўся. Нарэшце. Нешта затрымачка ў мяне такая неблагая. Дзіўна. Добры вечар, добры вечар. Нешта пачатак дзіўны нейкі. Мне показала, што стрым онлайн падключыўся літаральна амаль праз хвіліну пасля таго, як я пачаў. Дык вось, чым сёння займаемся? Мы гуляем у гульню, якая перамагла на пятнічнае у галасаванні на пятніцу. А гэта сёння Sunless Skies. Крыху пра гульню. Гэта гульня ад распрацоўшчыкаў Sunless Sea. Мы гулялі ў яе. Гэта гульня, якая распавядае па тыпу распавядае пра мора, якое знаходзіцца пад зямлёю без сонца. І гэта калісьці гэта наш сусвет, у якім нешта адбылося, нейкі тэктанічны здвіг, калі цэлае мора апынулася ўнізе. Яно яшчэ распавядае такое па тыпу як лавкрафтыанская змрочная гісторыя. Сёння ў нас Sunless Skies. Магчыма, трохі менш змрочная. Я не ведаю, ці змрочная яна ці не. Першая спадабалася, але я скажу так. Я распавяду цікавы факт, які я знайшоў пасля таго, як мы пагулялі ў Sunless Sea. Пра Sunless Sea, мы пра гэта да гэтага яшчэ вяртаемся, пра музыку там. Вось, я буду параўноўваць, бо так як распрацоўшчыкі адні і ідэя прыкладна аднолькавая, то пабачым. Я чакаю шмат тэкста, я чакаю падарожжа на цягнічку і нейкі невялічкі менеджмент рэсурсаў. Паглядзім. Паехалі. Так. Калі вы паміраеце, вы можете працягнуць з новым капітанам. Так, механіка гульні ў тым, што і ў Sunless Sea таксама, калі вы паміраеце, вы пачынаеце за новага капітана, ну, тут капітан таксама, але, ну, па тыпу, як інжынер цягніка, хутчэй за ўсё. Вось, дагэтуль там быў, ну, капітан зразумела на караблі. Вось, то бок вы заўсёды застрачваеце прагрэс, але не зусім. Ён быццам бы пакідае спадчыну свайму папярэдняму капітану. Тут таксама, давайте варыянту, якім мы страчваем без захавання, то бок калі мы страчваем капітана, то мы страчваем капітана і будзем працягваць за кагосьці яшчэ. Так, вітаю, Арыгана. Дапамога ў навядзенні. Ну давайте, няхай не будзе. Так, стандартная. Не буду нічога намяняць, я ўсё роўна не ведаю гэтую гульню. Я чакаю даволі шмат тэксту, бо там шмат чаго ў гісторыі распавядаецца канкрэтна праз тэкст у першай частцы. Так, 1905 год. Так, the Minds of the Dead has been eventful. The Orpheon is damaged and in grievous need of repairs and supplies. We're returning with haste. This is the Reach, where I hope to make a port to a new Winchester. May God be with us, and thousand deaths wait in the sky. Final entry of Captain Amela Charity Whitlock, DCM, written shortly before her death. Гісторыя пра нейкі цягнік, які атрымаў шмат пашкоджанняў і спрабаваў вяртацца назад. І у іх не атрымалася. Эй. Я не ведаю, ці гэта той же самы гучыць як той же самы сусвет, як і Sunless Sea. Я не ўпэўнены, ці гэта ён таксама. Так, гэта туторыял. Окей, добра. Пакуль нічога няма. Наш агнічок. Я нават не ведаю, што... Так, 1905. Мы вярталіся з месца пад назвай Річ, як далёкі... Я буду франтыр яго называць. Мне падаецца гэта... О, блин, я не прачытаў. Я не прачытаў до конца, што там, мне цікава. Ну, добра. О, яна дынамічная. Гэта літаральна мой камент на Sunless Sea было. Бойкі былі... Не хапало трошкі дынамікі ў бойках.
вяртаемся сіняга каралеўства. Былі праблемы, на лакаматыву быў пашкоджаны, і капітан Уітлок быў сур'ёзна паранены. Тут таксама шмат чытаць, як ты любіш, дзякуй вялікі. Гуляў у Брейд? Так, прайшоў. Але даўно. Я памятаю асноўны сюжэтны твіст, і больш нічога. Як першы афіцэр, вы ўзялі кіраванне на сябе. Найбліжэйшая станцыя гэта новы Вінчэстер. Ці можаце дабрацца Орфіанам туды бяспечна? Орфіан гэта назва нашага лакаматыву. Круіз-кантроль. Нешта я не адчуваю, што я яго ўключыў, О, збор прыпасаў. Ад можна ўзяць пацука ў каманду? Паглядзім. Мне невядома. Это лепей у Найнрэвенса спытаць. Пашанцавала, і мы сабралі трошкі паліва у кавалках. Кавалкі плаваюць тут ад тых, каму пашанцавала менш, чым вам. Лепей сабраць гэта нам можа спатрэбіцца гэта для ремонту. Так, а ці магу я прыбраць? Мне... Так, хайд? Ось. Калі будзе шмат тэксту, а ўжо я бачу, што будзе тэксту, я паспрабую аўтаматычны перакладчык. Ён не вельмі спраўляўся з Sunless Sea, але мне проста складана, мне прасцей прачытаць і потым проста распавесці, што я пабачыў. О, так, зараз я вышучку на лады. Оп. Угу. Перакладчык. Обломки висять у небе, усеяны недавней стралянінай. Вы, удзельнікі пасадкі, апранаеце свае нябесныя касцюмы. Адзенне з наваксаванага паласна, пачытае лямцам, каб абараніць ад хладу неба. Двое членаў экіпажа шэпчуцца, апранаючыся. Якія справы ў капітана Уітлака ў блакітным каралеўстве? Чаму, чорт возьмі, мы ўварваліся ў межы мёртвых? Вы прымушаеце яго маўчаць, зараз не час. Скокнуць да крушэння. Шчыліна паміж двумя рухавікамі невялікая, але пад ёй з'яўраюць бясконцыя глыбі нябёсаў. Просто такі тэкст перакладаць, вы бачыце, гэта складана. Вы скочыце. Давай, аўтаматычны перакладчык, дапамажы мне. Вось. Ну? Толькі што ж з'явілася. Вы скачаце, ваш жывот згортваецца галаўкружэннем, калі зоркі палаюць над вамі і ўнізе. Паветранае бёсаў разрэджанае, яго раздзіраюць непрадказальныя вятры. Потым твае чаравікі стукнуліся пад ножу Азімандыі, і твае рукі ў скораных пальчатках намацалі, каб утрымацца. Адзін з вашых таварышаў кідае вам шнур. Убачце, тут ёсць памылкі, я спрабую некаторыя выпраўляць, але не ўсё магу, бо спрабую проста утрымліваць тэмп. І вы звязваеце два рухавікі разам. Толькі пасля гэтага за вамі ідуць астатнія ўдзельнікі пасадкі. Адзін з іх сілай адкрывае вонкавы люк, і вы залазіце ўнутр. Перакладчыцкі хардкор. Так, гэта магчыма. Па тыпу, гэта магчыма перакладаць, але калі б вы бы страцілі, скажам так, адчуванне гэтай гісторыі, так? Калі яно проста не перакладаць вось так. Дзякуй вялікі аўтаматычнаму перакладчыку. Гэта ратуе. На жаль, экраннага я так і не паспрабаваў, я толькі зараз узгадаў, што ён існуе, трэба было б паспрабаваць лепей. Так. Нутро самого карабля. Яе нутро холоднае, неасветленае і свішча ветрам. Лямпы вашай групы развіваюць яркае святло на вузкія, ашаляваныя панелямі праходы. Вы прабіраецеся да трума, перапаступаючы цераз скамечаныя ў калідоры целы. На жаль, ваш шлях перакрыты. Пераборка была скалечана ўнутры трапным шквалам. Так, расчысціць дарогу, альбо пашукаць больш бяспечны, больш хісткі шлях. Будзе праверка. Праверка на навыка жалеза, альбо навыка ухілення. Давайте-ка паспрабуем жалеза. Дзякуй вялікі, Вулчар, за 1000 на дыск Элізіум. Успамін. Давай, перакладчык, калі ласка. Можа мне нават так. Давай. Давай, родны. Ты можаш.
Працавала жа. А вось. Калі вы напружваючыся супраць упартай сталі, вы памятаеце, калі год таму. У выніку выбуху катла інжынер апынуўся пад клубком ашалёўкі і ў трубаправодаў. Капітан быў першым на месцы, ты быў другім. Разам вам удалося падняць абломкі ўверх настолькі, каб вы маглі прапаўсці пад іх. У той час, як капітан упіраўся ў яе спіну. У любым выпадку не спяшайцеся, прабурчала яна, пакуль выцягнулі інжынера адтуль. Вяртаўшыся ў сучаснасць, скручаная пераборка падаецца. Вашы таварышы расчышчаюць адкрытыя завалы. Спосаб ёсць ясны, дзякуй вялікі. Шлях адчынены. Вы дабраліся да перада Азімандыя. Руіны разбітага грузу і рассыпаных прыпасаў. Будзем спадзявацца, што дзесьці сярод абломкаў вы зможаце знайсці запчасткі для рамонту Орфеана і папоўніць свае запасы. Так, правесці даследаванне. Вы хутка сабіраеце рэчы і так, і корпус Азімандыя пачынае рыпаць. Вашы дзені на борце маглі парушыць яго цэласнасць. Добра. Вы знаходзіце дастаткова ежы і рыхтунку, каб успоўніць свае прыпасы. Я ўсё яшчэ без аўтаматычнага перакладчыка. Свае прыпасы, дастаткова запасных частак, каб зрабіць неабходны рамонт Дорофея. Ежу, вядома, трэба будзе старанна размарозіць, але вы елі і горшае ў нябёсах. Ого, крычыць нехта з вашай групы, адрываючы накрыўку доўгай скрыні. Ён трымае гармату і ўсё яшчэ укладзеную салому. Іншы член экіпажа дастае з кучы сапсаванага грузу пабітую птушыную клетку. Унутры клеткі адчыняецца знаходзіцца нешта крылатае, пакрытае поўсцю. Што? Within the cage, something winged and furred opens its sullen eyes. Нешта крылатае і пакрытае поўсцю адчыняе свае вочы. Вы аглядаеце. Мы знаходзім прыпасы. А што гэта мы знайшлі? Што гэта за жывёла такая? Пацучок? Я не ведаю. Ну, пакрыты поўсцю, крылаты, гучыць як пацучок. Азімандус выдае працяглыя дрыготкі скрып. Вашы ўдзельнікі бординг парті. Ваша група па тыпу як, высаджвання абменьваецца нервовымі позіркамі. З хаосу яго трумаў вы здабылі матэрыялы для рамонту і расходных матэрыялаў. Таксама знайшлі карыснае абсталяванне, гармату, якую можна было ўсталяваць на ваш лагаматыў. І Што? Educated bat. Адукаваную гэтую. Адукаванага кажана. Я зразумеў. Установіце гармату Єрусалім на Орфей. Добра. Альбо варыянт. Альбо ўзяць з сабой. Ага. Калі б я, можа, абышоў іншым шляхам, я, магчыма бы, атрымаў сабе і кажана, і гармату. Але зараз у нас ёсць выбар толькі на адно. Дапамагае знаходзіць... можна атрымаць і тое, і іншае. Усё добра. Давайте возьмем гармату. Пачатку. Агонь і лютасць. Коттерел і Хазерсейдж, Єрусалім, больш-менш дакладна страляе адзінкавымі снарадамі на добрую дыстанцыю. Вы здагадваеце двум з вашай групы вярнуць яго на ваше судна і неадкладна прыстасаваць. Азімандыя зноў стогне. Структура ўздрыгвае. Так. У нас з'яўляецца гармата. І кажан. Вочы ў нябёсах. Кажан успрымае свае выратаванне як нязручнасць, і тут жа пачынае таргавацца begin haggling over pay, біцца аб па тыпу чакай-ка. Яно пачынае таргавацца аб сваёй аплаце. Вы прапануеце пасадзіць яго назад у праклятую клетку і пакінуць на Азімандыі. І ў гэты момант ён становіцца больш ветлівым. Вы сумняваецеся, што гэта пратрымаецца надоўга. Так. Ёсць рызыка, але мы паспрабуем
пакрыху замандую пачынае трышчаць. Давайте паспрабуем яшчэ пашукаць нешта на ім, але будзем сыходзіць хутка. Астанкі Азымандыя Screeches. Давай, перакладчык, дапамажы мне хоць трошачкі. Што я ўсё я ды я. Абломкі Азымандыя рыпяць, калі яго металічныя спражкі рвуцца. Вы рухаецеся па дрыготкіх калідорах, сударгава шукаючы машыннае аддзяленне. Адправіць першую партыю наперад, каб забраць паліва. Альбо пайсці самастойна, альбо вяртацца назад. Добра. Я скажу, што я тут хаця бы хоць які нейкі эмбіент ёсць зараз. Ну, ось мы зараз чытаем надпісы ў караблі. Ну, вось гэта ўсё. Музыкі амаль няма, але я скажу, што гэта мінус. Як і ў Sunless Sea, я бы чуў музыку заўсёды, асабістасці падчас тэксту. Гэта крута, ну, па тыпу. Сядзець адзін сам на сам проста з тэкстам, ну, не вельмі прыемна. Тут хаця бы ёсць нармальны эмбіент. У Sunless Sea чамусьці было літаральна цішыня нулявая. Нічога не адбывалася ў маіх ушах. Гэта давіла насамрэч. Ось. Тут хаця бы нешта рыпіць. Так, я яшчэ вяртаюся да гэтай тэмы. Там ёсць цікавы момант, які я даведаўся толькі пасля таго, як я пагулялі тады ў тую пятніцу. Так, пайсці ўсім. Давайте адправім невялічкую групоўку наперад. Няхай яны абшукаюць. Не атрымалася, праверку не прайшлі. Ніхто не жадае ісці адзін. Напрыканцы вам прыходзіцца спадзявацца на люсаванне. Два члены з групы самай кароткай саломінкай бляднеюць і асцярожна накіроўваюцца да машыннага аддзялення. Астатнія вяртаюцца Орфеана і чакаюць іх вяртання. І чакаюць. Занадта позна. Пераспяротным стогнам Азымандыя выгінаецца і расколваецца на палову. Два канцы спіралі ў розныя бакі круцяцца ў неба. Два члены экіпажа, якія ўсё яшчэ знаходзіліся на борце, загінулі. Вы ўрачыста запаліваеце свае рухавікі і адпраўляецеся, папаўняючы запасы і пераўзброіўшыся, але ўжо ў меншай колькасці. Вы страцілі 2 чалавек, засталося 6. Я чакаю Фростпанк. Про другі ж гаворка, так? Отправить скаута. Давайте отправим. И что он вертается? Так. И он знайшоў нешта. Адчыніце вось мапу. Ага, добра. Мы знайшлі, што гэта? Станцыя у гэтым напрамку. Так, схаваем рэкамендацыю. Я ж адказаў. Так, я гуляў у Брейд. Я гуляў, я прайшоў яго, я памятаю асноўны твіст у сюжэце. І ўсё, я не памятаю саміх пазлаў. Ну, я памятаю, чым ідэя пазлаў, але, ну, мелкія моманты, альбо як ты праходзіш да твіста, я не памятаю. Я літаральна вось, ну, такое. І калі выходзіў ён, тады я гуляў. Прыкладна так я і памятаю. Так. Сцены капітанскай каюты абабітыя чым? Вы за хоч-поч. Што? Што ты такое хоч-поч? Цікавосткамі з усяго неба. Капітан Уітлок ляжыць у ложку. Чорныя плямы пакрываюць яе скуру, як жахлівае таўро. Калі яна кашляе, клубкі едкага дыму выходзяць з яе лёгкіх. Так. Каб наведаў яе доктар, лекар наш. Альбо самому. Ёй не падабаецца, калі лекар адправіць ёй, але яна будзе радая, калі мы самі падыдзем. Мы зараз займаемся кіраваннем замест нашага капітана. З гэтым часам праблемы? Ды не, без праблем, просто можа я больш збянтэжаны, што мяне не пачуюць, таму што ў мяне нейкая праблема. Тады атрымліваецца, ну, я гавару сам сабе, як гэта ўжо зусім не тое адчуванне. Вось. Давайте падыдзем да ложка. Это наш капітан, мне ёсць сумневы, што хвароба перадаецца.
Нават не ведаю, якія хваробы ў гэтым сусвеце. Яе рот у пахірах ад сініх агнёў, якія танчаць на яе языку. Яе рука... Я тэлефануюць? Дзіўна. Яе рука сціскае вашу руку, яе скура гарачая, як чайнік. Дамовіўся. Арфей будзе... Дамовіліся. Я дамовілася. Арфей будзе тваім. Яе голас — гэта проста хрып, дыханне гарэлага мяса. Але абяцай, яна перапыняецца, каб выкрыкнуць слова на на мове, якая не была зроблена для чалавечых вуснаў. Калі яна аднаўляе размову па-англійску, яна становіцца слабейшай, і просьба не перавышае ўздыху. Абяцай мне апошнюю паслугу. Абяцай мне. Абяцаю. Не той варыянт. Патрабаваць ад яе, каб даведацца, чаму яна ўзяла Орфеана ў блакітнае каралеўства. Гэта месца мёртвых, і мы з яго вярталіся, і зараз маем усе гэтыя пашкоджанні на нашым караблі. Варта. Не, няхай, пусть што яна скажа. Які апошні прыказ. Так. Яна апускаецца назад з палёгкай. Усё ў маёй волі, задыхаецца яна. Будь лепш. Яна абрываецца, калі сігілы, якія ўпалі на яе косці, успыхваюць, сведчыся вішнёва-чырвоным скрозь яе цела і скуру. Лепшы капітан за мяне. Be a better captain than I. Будь лепшым капітанам за мяне. Намаганні вымотваюць яе. Яна зноў опускаецца ў абгарэлыя падушкі і круціцца шалёна. Яе лихманка узмацняецца. Так, сцены, так, это мы ўжо... І гэта нейкія праклёны. Ну, блакітнае каралеўства — нейкае месца, у якім лёгка атрымаць не проста хваробу, а праклён. Літаральна праклён. Займаем месца капітана. Вы пакідаеце кабіну і... Ну... Чаму неяк дзіўна? Вось, і смурад пакідаеце за сабой смурад паветра. І вяртайцеся на масток. Нью Вінчестер далей, чым хацелася б, капітану засталося нядоўга. Мне падабаецца, што ёсць трошачкі больш дынамікі у рухах. Мне падабаецца больш тэма гэтага Sunless Sea, таму што мне мора нешта больш маё, чым цягнік у нябёсах, што дзіўна вельмі, але ж усё ж такі прыкалдэсная канцэпт, адчуваецца няблага. Это вораг? О, так, гэта вораг. Ага. І цікавей бойка. І мне трэба больш... Мне патрэбна больш цэліцца. Это цікавей. А ці... Ён толькі па прамой страляе? Так, толькі па прамой. Оу, ззаду там яшчэ нехта. Ау. Давайте ляцім. Палера з імі. Што з імі не так? Хутчэй дыстанцыя. Новый Винчестер. Окей, добра. Не паспелі вы... не, пачакайце-ка. Не адтуль пачынаў. Выплываеце ў мітусню, шум, сажу і пар станцыі Вулфсі. Окей. Ён забіты вашымі іншымі рухавікамі, абрывістым цягнікамі, хутчэй за ўсё. Так, ну, рухавікамі. Я не ведаю, як яны будуць называць. Engines, ну, рухавікі, няхай пакуль будем называць. Не, пачакайце, яны называюць рухавікамі engines, яны называюць увесь цягнік. Так, яны забіты іншымі цягнікамі, абрывістымі шахтавымі лакаматывамі ад Люструм Way. Так. Ветранымі дасечкамі, які дыхтаць інеямі. Explorers Gleaming with Frost. Блин.
Гэта апісанне люструм вэй, лакаматывы люструм вэй, яны пакрытыя інеем, а ёсць компані, караблі гладкія суды кампаніі з яркай латуневай арматурай. Не паспелі вы спыніцца на пад'язных шляхах, як тут мітусіцца начальнік станцыі Бруск. Ён запытвае падняцца на борт. Я павінен дагаварыць з вашым капітанам, настойвае ён, змахаючы бухгалтарскай кнігай. Звычайныя фармальнасці. Паглядзець на лекара. Толькі што з'явіўся яго твар урачысты, яго капялюш у руках. Ён апускае вочы. Адзінае, што мне балела перспектыва, то бок 2D і выгляд зверху зразумела на моры, бо мора плоская. Тут такая з касмічная прастора, і чаму няма верху нізу вялікае незразумелае пытанне. Ну, згодны, але успрымаецца. Пакуль я скажу, візуальна яна значна палепшаная версія Sunless. Яе прыемней, тэкст прыемней, там быў больш графаманскі, скажем так, у ангельскім. Я зараз чытаю гэты тэкст, пакрыху, я ў асноўным карыстаюся аўтаматычным перакладчыкам, але нават гледзячы проста самастойна, тут і туторыял з гісторыяй, я не памятаю такога ў Sunless, і візуал, і тэкст, які не настолькі графаманскі. Там ужо больна ён спрабаваў быць лавкрафтыянска са старэлым такім. Вось. Яго было не заўсёды прыемна чытаць, кажу так. Ён неблагі, але гэты лепш. Гэты тэкст больш сучасны, яго прыемней. Я бы жадаў мець вось такое, па тыпу усе плюсы пакуль што гэтай гульні, але ў Sunless. Мне тэматыка падабаецца мора больш. Так. Капітан, хутчэй за ўсё, загінуў. Экіпаж загінула. Экіпаж абменьваецца зморшчанымі бязмоўнымі позіркамі. Сам Арфей раптам адчувае сябе больш пустым. Сам Арфей. Увогуле Арфей увогуле адчуваецца больш пустым. Начальнік станцыі выглядае разгубленым. Вы паведамляеце яму, што, на жаль, капітан Уітлак толькі што памёрла. Кажа ён нейтральна. Шкада гэта чуць. Вельмі сумна, вельмі сумна. Ён чакае, як яму здаецца, 1,5 хвіліны, перш чым працягнуць. На жаль, нават сярод трагедыі вінцікі бюракратыі павінны круціцца. Калі капітан Уітлак памёрла, адміністрацыя станцыі патрабуе адказу ад першага афіцэра. Так. Ён апранае акуляры і знаходзіць сваю ручку. Гэта будзе адносна бязбольна. Імя, паходжанне, мэта візіту і гэтак далей. Пачнем? Пачнем. Хто мы такія? Сірата, вулічны, салдат, паэт, акадэмік, святар, зейлар. Зейлар гэта сейлар толькі з мора вось гэтага падземнага, які быў у Sunless. Аўдытар, рэвалюцыянер. Давайте, які у нас быў? Акадэмік альбо паэт? Давайте паэта. Мы ў папярэдні раз взяли паэта, возьмем яго. Так, мы былі паэтам. Паэты былі папулярны ў старым Лондоне. Так, бла-бла-бла. Якое асноўнае кірунак мы бралі? Nocturnals, школа, Целестиалы, ностальгічныя гісторыі аб паверхні і сонцы. Зараз яны пішуць о зорках і скарбах нябёсаў. Я возьму вось гэта, мне падабаецца. Так, наше жаданне, наша амбіцыя, вядомасць. Нават зоры маюць сакрэты. Але яны не ўтрымаюць іх ад вас. Мне падабаецца. Праўда, ёсць багацце, слава і праўда. Выгляд. Ёсць нешта прыдуркаватае, будь ласка. Не бачу нічога дастаткова прыдуркаватага. Давайте, можа, ось так.
О, ось так. О, циліндр. Ідеально. Монокль. Нос халяра з ім. О, яшчэ. Ого, не халяра сабе. О, не вельмі падыходзіць. Вітаю, імя Юрый. І вітаю, Берлінер. Давайте так. Адміністратор, секретар, інтендант. Называйте мяне капітан. Імя. Эти імя? Вось што у нас атрымліваецца. Мы будзем паэтам са школы цэлесціалаў, якія глядзяць узоры. Так, і шукаем мы праўду. Капітан. Гучыць няблага, але я ўжо пакіну Анграрев. Так, ну і ёсць, паехалі. Мы прайшлі пралог і памёр папярэдні капітан нашага цягніка. Лакаматыва, які лётае ў нябёсах. Вось. Пасля смерці капітана яна паспытала, каб, ну, мы атрымалі ад яе нейкія, вось... мы нават атрымалі спадчыну ад яе. Окей. Прайшло 3 тыдні. Гэтай раніцай капітан Уитлок атрымала простую паніхіду. Яе цела было адпраўлена ў некропальны цягнік. Уоу. Які накіроўваўся ў маўзалей СНР. Цяпер вы сядзіце разам з кубкай яе сваякоў у абшарпаных офісах яе адвакатаў. Метадычны натарыус чытае завяшчанне. Калісьці капітаном была багатая, але змарнавала свой капітал на таямнічыя выдаткі перад паходам у блакітнае каралеўства. Гэта тое, дзе яна атрымала свае траўмы і загінула ў выніку. Малайча Метаігорый. Добра. Для тых, хто глядзіць гэты на запісу, Метаігорый здаў дзяржаўны экзамен. Застаўся толькі дыплом. Ну нічога, дыплом падпісаны ўжо, альбо яшчэ не? Так. Цэлькі капітана, ад якіх яна ў асноўным была ў баку, відавочна здзіўляюцца, чаму вы тут слухаем да канца. От канчатковым, я не ведаю, што такое кодысыл, ну, магчыма, заметкі апошнім запісе, абвяшчае натарыус. Капітан Уитлок пацвердзіла, што валоданне Орфен павінна было перайсці да яго першага афіцэра. Ён углядаецца ў вас сухімі шэрымі вачыма. Гэта ўключае ў сябе пэўную чорную скрыню, якая змяшчаецца ў труме Орфеана. Апошняя просьба капітана Уитлока заключалася ў тым, каб у выбраны вамі час вы перавезлі згаданую скрынку на адрас у Лондоне. Ён перадае вам адрасную картку і паклалі яе там на захоўванне. Вы не павінны зазіраць унутр, яна не дала ніякіх тлумачэнняў. Нам нельга яе згадаць проста 200. Ну добра, зробім, як яна сказала. Перадабарона пройдзена. Ну ўсё, астатняе, я скажу, павінна быць такое ўжо. Больш аўтаматычнае. Ось. Пройдзе, як пройдзе ўжо. Мне падаецца, 80% ўжо 90 усяго пройдзена, гэта ўжо херня там абарона. Ну, каму як. Я скажу, што мяне ўвогуле не хвалявала. І дрэнна атрымалася абараніць, і ўсё роўна нармальная танка была. Там было шмат працы зроблена перад гэтым. Так. Зробім. Можна прадаць і забіць на гэта, альбо можна зрабіць, як пытала капітан Уитлок. Зробім яе апошняе жаданне. Нам далі яшчэ грошай. Мы знаходзімся на станцыі Вулфсей. Так. Перад тым, як мы пакінем новы Вінчэстер, трэба было бы сабраць больш прыпасаў. Можна набыць іх на рынку Вікторыя. Давайте. Каб наведаць бла-бла. Скаунты. Яны, знаеш... ну гэта папярэднія. Вікторыя Маркет. Набыць. У нас сколькі грошай усяго? Дзе гэта паглядзець? Я так разумею, вось на нашыя 100. Колькі ёсць.
Припасаў двое, паліва таксама. Давайте двое. А, гэта мы ўжо дазволіць сабе не можам. Добра. Набудзем сабе на ўсе грошы прыпасаў, не будзем больш нічога пакідаць. Нам я не планаваў нейкія аднаўленні, але хтосьці пажадае ад нас чагосьці, ўжо іх праблема. Так, гісторыя. Станцыя Вулвей. Даследаваць горад. Нанять водителя не будем. Некий инспектор. Амбиция. Старый сябар. Угу. Давайте наведаем нашего старого сябра. Можно еще нанять команду. Давайте вот это. Наведаем старого сябра. Так. Вы были самыми лютыми крытыкамі з узятымі прыхільнікамі адзін аднаго. Ваше творчае саперніцтва было бурным, але ў сутнасці лагодным. Сябры па перапісцы. Вы часта бывалі ў салонах і прытонах Лондона, дзе смяяліся, наракалі, сварыліся і прабачалі. Прыбыўшы на нябёсы, яна стала адным з рэфарматараў нябеснай школы, ператварыўшы яе сахарыстую ностальгію па залітых сонцам лугах і аблоках, у мудрагелістыя песні, палаючым зоркам, шалёным вятрам і прыроднаму парадку свету. Неба. Пачакайце, і прыроднаму парадку неба. Так, вы не здзівіліся, калі яна... Так. We're no surprise, так вось. Вы не здзівіліся, калі яна была свой асабісты лакаматыў. Яна зараз... Як гэта? Skyfarer. Это даследавальнік нябёсаў. Я толькі не ўпэўнены, як гэта перакласці. Ну, добра. Капітан Азазеля. Яна мае зносіны з групай опытных капітанаў, якія збіраюцца на Promise of Days. Нейкае свята, можа? Тут, у Нью-Вінчэстэры. Магчыма, вы знойдзеце яе там. Давайте. Наведаем яе там. І ўсё? Знікла? Пачакайце, яно з'явілася. Можа... Блин, я прачытаў і не запомніў. Ці магчыма нешта пра нас даведацца яшчэ? Каб вось гэты журнал. Вось. Журнал у новым Вінчэстэры. Зразумеў, але мы не... Не, мы ў новым Вінчэстэры. Крамы... Я не помню, где это находится место. Давайте доследуем город. Доведаться больше... вось можно наведать это место, але доберемся до этого. Оглядаем город. Дымная, лязгуючая, пявучая, тупотная, натоўпная, шалёнае сэрца Річа. Ну, я франтыр, я его бы жадал перакладаць, бо гэта месца по тыпу, якое знаходзіцца далёка на ўскраю Річ. Так называю такія месцы. Франтыр вельмі падобнае, падыходзячае па адчуванню, бо франтыры гэта так называлі месца, якое каланізавалі амерыканцы, ну, то бок Амерыку паўночную. Вось. Таму, мне падаецца, яно пасуе тут. Так, заўсёды пашыраючыся порт з дымнага шкла і бліскучай сталі, якая развіваецца па дрейфуючым ахутаным туманам архіпелагу. Грымяць яго заводы, яго рухавікі звеняць малаткамі і шыпяць парай. Лакаматывы ўцягваюцца ў пад'езды для рамонту або ўспыхаюць на небе. Блин, мне падабаецца, як гэта ўсё тэматыка, вось яна такая па тыпу... Яны дакладна змянілі, альбо вельмі палепшыўся той, хто пісаў тэксты, альбо штосьці змянілася ў камандзе, альбо просто, ну, больш вычыткі было, прыемна чытаць. Таму што дагэтуль там было ў Сан-Лусі частка тэксту можна было просто выкінуць, яна не адчувалася, яна не дадавала адчування месца. Яна просто была там, бо тыпу тэкст дзеля тэкста адчуванне такое было. І я гавару як чалавек, я здзіўлены, таму што мне падабаецца мора больш, чым вось, ну, ідэя цягніка ў нябёсах мне падабаецца менш, чым ідэя, ну, вось, падземнага мора.
І вось чамусьці, але тэкст чапляе тут значна лепей, прыемней. Так, я збіўся трошечки. Так, наши варыянты. Даведацца трошки пра гандаль. Давайте паспрабуем. У нас грошай ніколькі у нас просто няма грошай, літаральна 0, але все равно будем даведвацца, можа нешта даведаемся карыснага. Пытаюць, каб мы далі бліжэйшы паб Promise of Days і паговорыць там з опытнымі капітанамі, натрымаюць вушы ў зямлі. Ну, па тыпу they keep their ears to the ground. Гэта па тыпу яны слухаюць усё навокал, яны ведаюць усе чуткі. Гэта па тыпу як слухаць, як паляўнічы спрабуе каля зямлі пачуць набліжэнне жывёлы, нешта такое, ну вось такога тэмы. Яны будуць ведаць пра магчымасць альбо дзве. Так. Добра. Давайте пайшлі ў гэты паб. Старыя пістоны вісяць на... светяцца... Не, глімс. Зіхацяць, хутчэй. Зіхацяць на сценах. Паліца перапоўнена сувенірамі з усяго неба. Кліенты ўздымаюць галасы, каб іх пачулі пад суцяшальным шумам суседніх машынных пляцовак. Прадставіцца дасведчаным капітанам. Яны час ад часу жадаюць падзяліцца словам, даць words of advice, даць параду. Часам просто тут такое, даць слово парады. І часам занадта слоў. Давайте послухаем. Инструкция. Вы собраліся... не вы. 4 сабралося за іх звычайным столом. Грамадзянін у масцы, распуснік, эрудыт і піянер мастацкай школы не Ноктюрнал. Так. The bedeviled didact, a scholar hunted by his discovered. Я не ведаю, хто такі. Вучоны, якога перасюдзяць яго адкрыцці. Адважная баранеса, даследчык, калекцыянер, філатэліст і спатчкокер Мэг, я не памятаю, як гэта перакласці, якая палюе на монстраў. Усё тут вельмі небяспечна, кажа баранеса. Нешматлікія рызыкуюць падняцца ў неба, таму павінны навіны аб далёкіх партах каштоўныя. Збірайце справаздачы аб партах з тых месцаў, якія вы наведваеце, і дастаўляйце іх у залу перамогі або дом кампаніі. Чым больш вы зробіце адразу, тым больш яны заплацяць. Шукайце ў дарозе іншай магчымасці, раіць маст... ну вось гэта грамадзянін у масцы. Так, пасажыры, якім патрэбны транспарт, багатыя людзі, якія маюць патрэбу ў крывавай працы. І гэтак далей. Добра. Трошки пра квесты. Даведацца, як зарабіць на гандлю. Гаворыць дидакт, перабіраючы свае незлічоныя бярэгі. Істотная тэма. Мэх падсоўвае табе зэдлі, капітаны шаркаюць, каб вызваліць месца. Грамадзянін у масцы купляе вам напой уласнага вынаходніцтва. Ён фіолетавы і туманны. Адважная баранеса адорвае вас бадзёрай і падбадзёр... Так, brisk encouraging, кароткай, падбадзёрваючай усмешкай. Давай, спытай. How can you buy and sell goods? Что такое праспекты? Давайте, гэта ўсё туторыял, ну як апцыянальны туторыял, але я ж не ведаю ні халеры пра гульню, таму я буду пытаць. Што наконт рынкаў? Як ты купляеш і прадаеш? Можна набыць усё, што загодна ў такім хабе, як Нью-Вінчэстер, гаворыць баранеса. Калі ты жадаеш набыць, аднак ж, і табе патрэбна падарожніць да больш далёкіх партоў.
Кожны спецыялізуецца ў нейкім асабістым экспарце. Мэк плюе гэты жавальны табак, я не ведаю, які жуюць на падлогу. Так. Няма сэнсу купляць па цэнах рынка і прадаваць па ім таксама. Табе трэба дамаўляцца. Альбо шукаць людзей, якія прапануюць больш вялікія деньги. Купляй нізка, прадавай дорага. Так, купляй нізка, у сэнсе, купляй танна. Бла-бла-бла. Лагічна, нічога новага. Што такое праспекты ўвогуле? Так. Грамадзянін у масцы сёрбае? Сёрбае свой напітак. Напой. Ну, давай. Можа, перакладчык на гэты раз хаця бы. Так. У масцы, ну, не сёрбае, добра, адпівае. У самым вялікім порце ў кожным рэгіёне ёсць базар, дзе капітаны ведуць справы. Там вы даведаецеся пра людзей у іншых партах, гатовых пераплаціць за гэты тавар. Калі вы прымаеце камісію за перспектыву, так, за проспект, яна ваша. Капітан будзе працягваць гэту фантастычную... Так. No other captain will pursue it. Ага. Добра. Добра. Не зразумеў, пра што ўсё ж такі гаворка. Зразумеў. Мы прымаем нейкі заказ і павінны прывесці капітану нешта, што яму патрэбна. І ніхто больш не будзе спрабаваць перабіць нашу, ну, па тыпу, нашу спрабаванне. Это нам належыць гэта зрабіць. На здзіўленне цывілізавана, як он каментуе. Я думаю, вам давядзецца здабываць тавары самім, кажа навучэнец. Знайдзіце порт, які іх экспартуе. Кліент запатрабуе пэўную суму, вы можете паставіць яе частку альбо цалкам. Але калі вы дасце ўсё, што ім трэба, яны могуць даць вам дадатковую ўзнагароду. Добра. Можна прымаць гэтыя праспекты і здабываць і прывозіць ім. Гучыць няблага. Ці ведаюць яны нейкі добры праспект? Давайте возьмем. Чаму не? Нам трэба будзе у Лондон прыляцець на нашым караблі, каб аддаць гэтую скрыню ад папярэдняга капітана, але зараз, ну, паглядзім яшчэ, можа праспект зробім. Гаспадыні Магдалены патрэбна тэрміновая дастаўка насення. Таксама трэба заплаціць заплаціць неблагія грошыкі. На вашым месцы я б адразу паехаў на базар. Паставіў бы сваю адзнаку супраць гэтага. Мог буршыць. Брокер у Порт Эйвене прадае таннае насенне. Так, чап. Не ведаю, як гэта перакласці. Бог ведае чаму. Выглядае так, быццам яго параштурхнулі праз калецтва. Ага. Добра. Дзе яшчэ раз запомніць? Брокер у Порт Эйвене. Давайте я, можа, сабе нататкі нейкія пачну пісаць, бо назваў столькі, што ў мяне ўжо галава плыве. Так. Нам патрэбна. Я ведаю, што у нас ёсць журнал, але халяра яго ведае, колькі ён там запісвае. Можа, такія мелкія рэчы. У Лондан нам патрэбна. Тут ёсць нейкі на базар пайсці і там нейкае насенне. Так, ну гэта добра. Ёсць Порт Эйвен насенне. Порт Эйвен насенне. Зрабіў. Запісаў. Добра. Знаходзіцца на поўдзень усход. Просто кірунак прыкладна пакажу ад Нью-Вінчэстера. І Магдалена. Магдалена. Это туды, куды патрэбна. Магдалін. Добра. Ён знаходзіцца на поўнач-захад. Ну, уже. Так. Добра. Бульбу набыць? Магчыма.
Паглядзеў Дэдпула. Гэта які вось новы з Расамахай? Бо я, блин, я настолькі не паспяваю зараз што-небудзь глядзець, хоць што-небудзь глядзець. Я вось офіс, я гаварыў, што я пачаў глядзець на фоне. Я нават з ім не паспяваю. Першага самага. Неблагі, мне пасмяяўся. А ось. Так, добра, адпраўляемся на базар пры магчымасці. Але тут павінен быць наш сябар. Даведацца пра affiliations, ну, по типу як нейкія кампаніі працаваць на што такое. Я хутенька ўжо прачытаю, бо гэта літаральна тут ёсць кароткая выжымка по типу як просто як для туторыяла. Калі вы падымаеце свой узровень, ваша affiliation падвышаецца. Академія, Богемія, Establishment and Villainy. Ну гэта по типу якой на характар нашага капітана. Яны адчыняюць больш розныя варыянты узнагарод. Добра. І некаторыя affiliation дазваляюць наступнаму капітану атрымаць некаторыя рэсурсы. Калі з ім здарыцца нешта нечаканае, неймавернае, ну, то бок памрэ. Добра. Так, яшчэ папытаем. Вось, дзе наш сябар? Пашукаем нашага сябра тут. Вось. Яна часта гаворыць пра цябе, адважная баронесса кажа. Баюся, вы сумавалі па ёй. Мы ўсе сумавалі па ёй апошні час. Занятная дзяўчына, але яна выконвае важную працу ў Лондоне. Яна таксама ў Лондоне. Настаўнік змрочна хмурыцца. Ну, там, Bedevil Didact. Яго перакладую по-рознаму вельмі, я складана, по типу даследчы, навуковец. Змрочна хмурыцца і дакранаецца да аднаго з сваіх амулетаў. Мы дапамагалі ў сваіх дробязях, але ну яна захоча патлумачыць цябе. Яна пакінула ліст. Дастае з кішэні свайго заплатанага паліто пакамечаны канверт. Я б адкрыла яго ў прыватным месцы. Ці хто-небудзь, яна злосна пазірае на грамадзяніна ў масцы. Паспрабую прачытаць у вас праз плячо. Мог выцягвае... Так. Зараз, блин, калі фразу, я просто не упэўнены. Грамадзянін у масцы такі, без выбачэння ківае. Гэта праўда. Я ганебны. Я чуў пра новы, я вырашыў паглядзець першага. Дык вось, гэта ўся Марвел, ну, зусім не маё, але нават мне Дэдпул спадабаўся. Просто смешная, весёлая гісторыя. Менавіта гэты кантраст гумору і трагедыі спадабаўся, хоць і сама гісторыя простая. Скажу, што другая частка можа... Пачакай-ка. Другая частка... Тут... Не скажу, што яна трагічная. Скажем так, першая... не ведаю, як сказаць. Дэдпул вельмі асабістая штука, яна нават для Марвела, ну... Ён не зусім звычайны марвелаўскі персонаж, такі не зусім стандартовы. Быў доўгі час андэрграундным вельмі, якога ведалі па тыпу 3,5 калекі, ну, адзін з якіх я. Вось, і добра, што ён выйшаў на вялікія экраны, вось, але я прекрасна разумею, калі не падабаецца Марвел і супергеройка, гэта нармальна. Абсалютна нічога такога ў гэтым няма. Вось, гэта альбо падабаецца, альбо не падабаецца. Ну, тут такая простая справа. Так, нам ліст гэта пакінулі. Забярем ліст. Пайшлі ад іх. Дзякуй вялікі капітанам, дапамаглі нам. Рэкамендую тады паглядзець ужо і другую частку. Мне падаецца, што яна ў такім жа стылю, толькі больш размаху, і скажу так, чацвёртая сцяна праламана просто нахер. Калі ў першай частцы яна зламаная, то ў другой частцы яна просто не існуе. Там хутчэй прыкалдэсы дзеля жартаў ужо трошкі нават унутраныя такія. Некаторыя жарты складана зразумець, калі ты не ў індустрыі кіношнай. Ну, па тыпу не ведаеш, хто там каму, што яго падкалвае. Нават першая частка з гэтым заігрывае, мне падаецца. Першая частка заігрывае з першым з'яўленнем Дэдпула. Ён з'явіўся, ну, першы раз паспрабавалі Дэдпула паказаць у нейкай там частцы пра Расамаху, мне падаецца.
Вось, і ён у канцы быў як галоўны злодзей, лазерамі з вачэй страляў. І вось гэтую версію Дэдпула яны знішчылі. Ну, па тыпу усе забылі проста пра яго зноў як персонажа. Ну і вось сам фільм Дэдпула сцябецца над той версіяй Дэдпула. Вось, такая незвычайная рэч. Ну і падкалвае ўвесь астатні Марвел. Ну, па тыпу Дэдпул сцябецца з усяго астатняга Марвела таксама. Так, другая частка асабіста. Там, я говорю, некаторыя жарты складана зразумець з-за гэтага. Так, і аглядаем. Давайте глядзім на гэты ліст. Прыватна вы разглядаеце ліст, почерк заўзятага, так, Ernest Rivals, ну, сябра нашага, ніколі не акуратны, відавочна паспешлівы. Ёсць некалькі няскончаных плыняў думак, гнеўна закрэслена. Яна асарамліва піша пра тое, што выправілася ў падарожжа самага фундаментальнага адкрыцця і адкрыла нябесныя таямніцы. Яна кажа, што хоча абмеркаваць з вамі свой прагрэс, але не кажа, дзе і калі. У канверце таксама зборнік няскончаных крыжаванак, выразаных з газет. Добра. Паспрабаваць разгадаць яе схаванае паведамленне. Яна заўсёды ненавідзела крыжаванкі. Фармулёўка ліста хадульная, як быццам яна павінна была выкарыстоўваць пэўныя словы ў пэўных месцах. То ёсць схаванае паведамленне, вы ўпэўнены, крыжаванкі з'яўляюцца ключом да гэтага. Але нам не хапае сакрэтаў нейкіх, якія мы можам выкарыстаць для гэтага зразумець. Ну так, у цітрах ламаецца трэцяя сцяна. Сцэнарысты непонятныя геніі. Так, там такога да хлера. Просто яна і выбіваецца, я говорю, другая частка ўвогуле. Яна ўжо мета-гумар пачынаецца па тыпу. Ну, нам это першае ёсць. Мне складана іх параўноўваць. Это просто такое, па тыпу кіно паглядзець, адпачыць. Вельмі прыемна. Добра. Лакаматыў, ці можам мы яго драмантаваць? Хутчэй за ўсё за грошы толькі. Так, толькі за грошы, за 10 соверенаў. І у нас яшчэ дастаткова нашага... Ну, так, добра. Не адрамантуем нікога. Нейкая вайна Вінчэстера? Што за вайна? Ага. Павольная вайна за франтыр стварае фон для паўсядзённага жыцця ў Нью-Вінчэстэры. Грамадзяне, якія ждаць будзе ў курсе развіцця падзей па вайне, звярніцеся да новай газеты. Гэта газета... Так. Вядома, што гэта самая папулярная газета ў Нью-Вінчэстэры, якую варта прачытаць, а таксама адзіная газета, якая не забанкрутавала, і якасць гаворыць сама за сябе. Тут вы можете прачытаць аб ходзе вайны, праверыць сваю рэпутацыю сярод групоўак, і хто ў цяперашні час кантралюе франтыр. Ага. Давай-ка сучаснае палітычнае становішча. Асамблея кіруе новым Вінчэстэрам з залы перамогі, імкнецца ўмацаваць сваю руку на франтыру. Наверное, асоба Лондона, Windward Company, аднак падтрымлівае значную прысутнасць на франтыры. Нягледзячы на тое, што Нью-Вінчэстэр па-ранейшаму з'яўляецца нейтральнай тэрыторыяй, напружанасць у порту і за яго межамі расце. А гэтыя ворагі, якія звонку былі, гэта хто? Пашукаць нашае імя. Нас ніхто не памятае, нідзе не з'яўляецца. Ну, нічога дзіўнага. А чаму мы не можам прачытаць апошнія навіны? Пара вайну няма опцыі. Нейкі інспектар. Вы бачыце мяне, капітан? Жанчына, праз натоўп да вас прабіваецца жанчына. Яна невысокага росту і з квадратнымі плячыма, у акуратным чорным касцюме і начышчаных туфлях. Яна паказвае вам корпус свайго кішэннага гадзінніка. На ім выбіта карона і пясочны гадзіннік лонданскага гадзіннага бюро, органы, якія адказваюць за то, каб час быў узгоднены ва ўсёй імперыі. Я спадзяюся забраніраваць праезд у порт Праспер, кажа яна, адбіраючы гадзіннік. Я дома магу заплаціць. Порт Праспер. Я не ведаю, дзе гэта знаходзіцца, жанчына. А давайте... Не, возьмем яе, давайте. Порт Праспер. Я запишу сабе. Свои нотатки. Порт Праспер. Ведаю, где это. Так.
знаходзіцца ага, на поўнач ад Вінчэстера. Угу. Нам заплацілі за гэта нават адразу. Добра. Рамонтаваць там у нас няма чаго. Таму адпраўляемся, мне падаецца. А, можа на гэтай грошы наймем вадзіцеля яшчэ. Колькі гэта каштуе? Угу. Падвысіць нашыя параметры і за 20 соверейнаў аплаціцца. Да вашай звычайнай каманды можа далучыцца яшчэ афіцэр, альбо магчыма маскот. Афіцэр магчыма назначыць. Must be appoint. Ну нам трэба назначыць іх, каб мы атрымалі нейкія карысныя эфекты ад яго. Так. Потым іх трэба будзе замяняць. Добра, у нас яшчэ і афіцэр з'явіўся. Што у нас увогуле за кнопкі гэтыя? Вось наш лакаматыў, у нас ёсць кажан, але гэта як інвентар хутчэй. Дзе афіцэры? Вось. Галоўны інжынер, вадзіцель. Угу. Ён такі сабе інжынер, а першы афіцэр, а што магу, я не магу назначыць яго на іншае месца. Ну, добра. Я думаю, можа пераназначаць іх магчыма. Тут ёсць яшчэ інжынірынг, базар. Вось праспекты, вось. Для Магдалены насення забіраем сабе. Літаратура, не будзем гэтым займацца. Інжынеры. Можна новыя рухайку. Ні, халеры, які вы глядзіце, залаты, там ужо ўсё такое. 20 000, мне не будзе такіх грошай ніколі. Пацук інжынерак, было бы ідэальна. Так. Ну, давайте вылетаем. Наш шлях зараз ідзе у... Дзе моя там камера? Дзесьці на поўдзень, вось у гэтым напрамку, знаходзіцца порт Эйван, у якім знаходзіцца насенне, якое нам потым трэба прывезці кудысьці на вось у гэтую частку. Давайте паляцім правы бок, паспрабуем у порт Эйван злетаць. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як ваяваць, таму што я ні адным снарадам не трапіў. Форум Бэнкрафта, нейкае месца. Я тут станцыі не бачу нешта. Я ж не магу прычапіцца, калі тут няма нічога. Оп. Архіў Габрыэля. Ау, трапіў. Трапляе. Оп, зразумеў трошки. Ау, перагрэліся. Ці можам мы... я не могу страляць, пакуль я перагрэты. Зразумеў. Перамаглі, я не ведаю, хто гэта быў. Калі мы будзем страляць, мы атрымаем пашкоджанне. Я маю раздзябаў свой карабель з-за гэтага. Аглядаем. Я амаль знішчыў свой карабель зараз сваімі намаганнямі.
Аддаюць перавагу рэзкім універсальным рухавікам, якія калі не ўступаюць у стычкі з судамі кампаніі, могуць служыць двойчы абавязак у якасці гандляроў, пасыльных або транспартнікаў. Разабраць іх запасы паліва і блин, а мы можам нешта знайсці, каб атрымаць? Мы, можа, знесці з сабой насілі. І яшчэ нізкія... Давайте заберем груз, які ў іх быў. Хоць нешта. Міколка, пора у вас. Трэба было называць капітана Міколка. Вау, прыгажосць якая ўнізе, вы паглядзіце, там зоркі. Прыгажосць, кайфы якія, а? Я веду гульню з падобнай баёўкай, але там няма асабліва моцна развітага сюжэту, зноў больш пясочніца. Ну гэта збольшага пясочніца, просто сюжэт, ну сюжэт ёсць і нават некалькі варыянтаў па тыпу каго абіраеш. Вось. Star Sector. Вось так вось і пішацца па тыпу сектор з памылкай через кей. Праз кей. Зараз я пашукаю. Сектор. Ну так, так. Не, пачакайце-ка, яна через Сі. Ага, бачу. І ў адно слова, я так разумею, гэта пра гэтую гульню. Зараз я хутенька пагляджу. Ага. Окей. Зразумеў, я зразумеў, пра якую гульню. Я зараз хутенька яе тады выпраўлю, няхай ужо будзе ў правільным варыянце. Так. Каб ужо адразу у нас было Star Sector і ў адное слова яшчэ. Вось так. Вам не адразу з'явіцца аднаўленне, калі на нешта іншае, альбо ну, на яе занясуць? Тады спіс аднавіцца. У нас высокая верагоднасць. Блин, нам трэба можа вяртацца адразу. Я настолькі пашкодзіў свой карабель, што я магу не дажыць да... Я не ведаю, як далёка нам трэба ляцець. Давайте вяртаемся ў горад. Бо мне падаецца, колькі гэта 3 з 30 у нас засталося здароўя. Ну, гэтага увогуле корпуса. Блин, кайфовая, я не ведаю. Я бы жадаў, каб на Sunless Skies было аднаўленне, якое бы праводзіла гульню вось да такога стайла. Тут ёсць музыка, яна гуляе, яна грае ва ўсе моманты. Гэта дзіры для вентыляцыі. Так, мне зручна, мне лепей. Калі у караблі больш дзірак, тады лепей бачна, адкуль прылятае вораг, правильно? Так, адрамантавалі 10 нашага карабля. І у нас не хапае грошыкаў. Ну, хоць штосьці. Хоць штосьці. Дык вось. Sunless Skies. Sunless Sea. Што я даведаўся? Памятаеце, я гаварыў, што там музыкі часткова проста няма. Толькі ты прыбываеш новы рэгіён, ты чуеш коротка музыку, і яна потым скончваецца і не грае зноў увогуле. Ты сядзіш і ў цішыні проста увесь час. Што здарылася? Спыніўся гадзіннік. Інспектор гэты, ну вось гэта мне падаецца наш афіцэр, падыходзіць да вас на камбузе. Капітан, добрый дзень, я заўважыў, што на вашым караблі спыніўся гадзіннік. Можа, вы дазволіце мне яго адрамантаваць? У яе ёсць скрыначка з інструментамі, поўны надзеі твар. Няхай. Магчымасць для размовы. Яна ўдзячна усміхаецца, бярэцца за працу. Хутка у яе... Так.
Хутка яна адчыняе гадзіннік, расстаўляе малюсенькія вінцікі па стале камбуза. Неясныя гадзіннікавыя інструменты бляскам блішчаць сярод іх. Усяго ёсць сваё месца. Я цаню магчымасць заняць сябе. Занадта доўга глядзець на зоркі шкодна для тэмпераменту. Так, гадзіннік нашага так, спытаць. Пачакайце-ка, гэты інспектор гэта наш гэта самы чалавек, якога мы перавозім. Гэта той каму не пашчасціла паляцець з намі. Хто гэта? Спытаць наконт яе працы, спытаць наконт франтыра. Так. Адзначыць яе досвед. Давайте досвід яе. Дзякуй вялікі за гадзіннік адрамантаваны. Дзякуй вялікі. І ўсё. І яна невялічкая збянтэжаная цішыня. Магчыма, што інспектор задаволена, але на гэта даволі цяжка сказаць. Hollow Knight. Дзякуй вялікі адпраўляецца. Тэншык 1000. У пераборлівага інспектора круглы твар, карыя вочы і кароткія цёмныя валасы. Яна стварае ўражанне вечна занятой. Спытаць наконт яе працы. Яна займаецца. Яна снівся, гэта па тыпу ўдыхае паветра. Вельмі важна, што 10 гадзін 2 чэрвеня, так, яна займаецца тым, хто наладжвае ўсе гадзіннікі па ўсім каралеўстве. Вельмі важна, што 10 гадзін 2 чэрвеня ў адным кутку імперыі прыпадае на той самы час, што і 10 гадзін 2 чэрвеня ў супрацьлеглым куце. Як імперыя павінна функцыянаваць, калі яна не можа пагадзіцца, які сёння дзень. На жаль, працэс ускладняецца тым, што час менш надзейны, чым быў. Што гэта значыць? Пра гэта пагадзіўся The Hour Trade. Seen to that. Што гэта значыць? Якія навіны ў Лондоне можна спытаць, і гадзінны гандаль. Што? Вы чулі, што імператрыца ўзнагароджвае сваіх, ўзнагароджвае сваіх фаварытаў гадамі, каб падоўжыць ім жыццё. І што можна разбагацець гадзінамі, здабываючы здабычу, каб здаволіць голад Лондона па іх. Што? У гэтым сусвеце нешта... Ну-ка? Гандаль гадзінамі. Hollow Knight... Не-не-не, Hollow Knight гэта не то. Hollow Knight гэта гісторыя пра рыцара жучка, які спускаецца ў старое каралеўства. Па тыпу, як можна сказаць, Souls-like, але платформер і ў 2D стылю маляваным такім. Даволі прыгожы візуальны стыль. У гадзін нават ёсць большае прымяненне. Што? Мы выкарыстоўваем іх, каб павысіць эфектыўнасць працоўнага свету, паскорыць паездкі ў далёныя рэгіёны і вырашыць праблему перапоўненасці турмаў. Гэта сапраўды ускладняе мае жыццё. Калі час звязваецца і цягнецца як поўсць, ткацкі станок больш складаны, але больш жыццёвы. Яе Her Majesty, яе вялікасць захапіла іх вялікую скарбніцу, калі заняла трон часоў. А цяпер яшчэ больш знойдзена у франтыры. Шахцёры здабываюць іх з зямлі, яна на імгненне выглядае сумнай. Спадзяюся, калі-небудзь я пайду на пенсію са сціплай пенсіяй па гадах, каб падоўжыць большую частку маёй пенсіі. Яны літаральна прадаюць гадзіны, здабываюць яе як рэсурс. Вау, гэта прыкалдэсна. Гэта прыкалдэсна, мне падабаецца будаўніцтва сусвету тут. Так, а што яшчэ можна? Вайну абмеркаваць. Давайте францір. Ну вось, у гэтым яны нават называюць шырокі дзікі франтыр.
У яго неахайны бляск, але я сумую па альбіёне і цвёрдым святле заваднога сонца. Clockwork Sun. Што? Гэта яны так называюць звычайнае сонца, альбо Nine Ravens, можа ты ведаеш, альбо хто-нибудь у чаце, ці гэта не тут выглядае так, быццам бы гэта другая частка сусвета Sunless Sea, але неяк настолькі ускладняецца, пашыраецца, скажем так, лор гэтага сусвету, што я, блин, просто не ведаю, ён нейк разлятаецца. Так, заводное сонца. Па тыпу заводное і ў сэнсе як гадзіннік сонца, за якое заводзіцца. Гэта бяссонечныя краі, такія туманныя і ціхія, яна робіць паўзу, але крытычныя. Тутэйшыя тэрыторыі багатыя сыравіннымі гадзінамі. Сыравінныя гадзіны гэта літаральна гадзіны часу, якія можна здабываць з зямлі. Што за... І на іх расце дастаткова расліннасці, каб пракарміць увесь Лондан. Нават калі некаторыя з іх маюць сумнеўную форму. Ні халеры сабе, ні халеры сабе. Абмеркаваць сонца. Што здарылася з сонцам франтыра? А ў Лондона ёсць сонца, зробленае людзьмі. Як яе вялікасць перамагла старое? Перамагла сонца? Што? Это жесть нейкая. Давайте-ка абмяркуем. Трэба меркаваць, што з сонцамі не так. Мы ваявалі і мы перамаглі. Баюся, што гэта не мая сфера ведаў. Кажуць, сонца стварыла закон. Цяпер яе вялікасць робіць гэта. Што тычыцца сонца франтыра, яна глядзіць праз акно на бляклыя хвалюючыся туманы. Я не ведаю, ці старэюць сонца, яны паміраюць па натуральных прычынах. Я думаю, што гэта было б лепш, чым альтэрнатыва, ці не так? Мы перамаглі сонца, чалавецтва у гэтай гульне, па лору гэтай гульні быў Лондан, і зараз пакуль я просто кавалкі, я не спрабую звязаць гэта Sunless Sea, бо ў мяне галава ўзарвецца тады. Чалавецтва, ну, Англія, літаральна, пакуль пра іншыя краіны размова-то не ідзе. Англія перамагла сонца, таму што яно стварыла законы і нешта там рабіла. Я не ведаю, не пытайце, просто я спрабую зразумець. І гэтае сонца было знішчана, і замест гэтага людзі стварылі сваё сонца. Нейкая... Ну, і потым законы пачала выдаваць толькі тады каралева. Ну, не каралева, імператрыца. Кабзда. Так. Трон імперыі знаходзіцца ў далёкім Альбіёне, дзе сонца, створанае чалавекам, знаходзіцца ў нябёсах. Раней? Так, вось давайте, можа, больш адсюль будзем. Лондон сядзіць у сваім покрыве смогу. Прыдворныя спрачаюцца ля падножжа часовага трону, спадзяючыся атрымаць надзеі на гады, ну, атрымаць сабе гады жыцця. Тым часам працавітыя дзяржаўныя служачыя працуюць, каб усё ішло як трэба. Ці была тут доля скупасці? Усё як звычайна, але я сумую па ёй. Няма такога горада, як Лондон, ва ўсім небе. А Альбіён моцна адрозніваецца ад франтыра, значна больш цывілізаваны. Можа, гэта Людовік 14 кароль сонца, я не ведаю. Не, Людовік жа 14 быў дзесьці ў якім? У 16-17 стагоддзі? Я не памятаю. Трошечки там, ну, блин, не, ну, лагічны лор сусвета сутыкаецца нармальна з нашай гісторыі. Нічога дзіўнага, зразумела, зараз 1905 год. Усё ж правильно. Так, спытаць наконт вайны, Вінчэстера.
Так, у мяне мой перакладач пакрыху разраджаецца. Дайце ка мне момант. А, я магу вось так. Атрымаецца. Так, атрымалася. Зараз. Мы не пілі? Не, мы не пілі. Угу. Давайте наконт вось этой войны. Пытаю. Тут знаходзяцца тыя, хто думаюць, што Лондон знаходзіцца вельмі далёка, і ў іх бы лепей атрымалася кіраваць усім самастойна. Франтыр прыцягвае незалежны дух. Мы называем іх тэкеціс. Так, да, добра. Не дзіўна, што Лондон не згодны. Windward Company жадае рэпрэзентаваць сябе як кіраваць жаданнямі яе велічнасці ў гэтым рэгіёне. Так. Дзе мае сімпатыі? У мяне няма пакуль лаяльнасці, я не ведаю ні аднаго боку. Ну, добра. Добрага вечара ёй. Я літаральна тут размова невялічкая пабыла з гэтым самым, з нашым пасажырам. І ў мяне ўжо галава кругам. Што тут адбываецца? Ляцім у Порт Эйвен. Там павінна набыць насенне, якое мы адвязем потым да Магдаліны, нейкі порт Магдаліна і порт Проспер. Нам яшчэ туды трэба зазірнуць. Знайсці бы яшчэ, дзе знаходзіцца Лондон. Так, а як я высылаў? Ось. Наш кажан. Кажан, знайшоў нешта? Тут ёсць. Нейкая станцыя. Давайте летим туды. Калі сустрэнем іншы карабель, ну, не будзем з імі змагацца, бо у нас корпуса не хопіць на гэта ўсё. Прыгажосць якая, а? Ось станция. Что тут такое? Порт Эйвен. Так, у нас новая магчымасць. Гэта новы ўзровень. З-за таго, што мы прыляцелі ў новае месца. Давайте... я пакуль зачыню вось гэта. Не магу. Тут высадзіцца. Нічога немагчыма рабіць, акрамя таго, што агледзець Порт Эйвен. Так. Вось, руіны Волатаў. Так. Гіганцкія блокі, пакрытыя мохам і шэпчучыя фруктовымі садамі. Сярод іх прытулілася букалічная буколік. Не ўпэўнены, што такое. Буду гаварыць букалічная вёска. Дым вытанчана Daintily from the smoke coils. Дым выходзіць, вытанчана выходзіць з гэтых... Чым есть, блин? З комінаў. На вясковай зеляніны разгортваецца няспешная гульня ў крыкет. Давайте усаживаемся у док. Так, давайте-ка у мяне паведамленні павыскачылі. Выберу зараз. Ёсць.
Чорнавалосая дзяўчына з тлустым тварам махае вашым локаматывам на пазіцыю. Сардэчна запрашаем у Порт-Эйвен, крыча яна, калі вы высаджваецеся. Насычаны вузел водараў сустракае вас. Лісце і драўняны дым, узбагачаны рэдкім, але рэзкім уварваннем казінага, ну, то бок казы, паху казы. Порт-Эйвен вітае новых наведвальнікаў, але... Ага. Але ваша навізна вось гэтая, але чым больш часу вы праводзіце тут, ваша навізна будзе сцірацца. Калі вы наведаеце ў будучыню, вам можа спатрэбіцца ўзяць з сабой што-небудзь, каб захаваць іх сяброўства. Ага. Яны рады мне, ну, рады мне зараз узровень радасці іх 3, то пакраху ён будзе падаць. Так. Навіны паспытаць можна. Але дзе я магу забраць насенне? Ну, гэта ў крамах хутчэй это ўсё. Давайте запішам рэпорт просто. Няхай распавядуць пра свой порт. Калі мне размову пра кантрабандыстаў нябесных звяроў, вы маглі б лёгка праблыць гэтае месца з вёскай у свеце, які вы пакінулі. Ну, даволі спакойна, не лічачы мітусні вакол дастаўкі газет. Вяскоўцы хмурацца і мяняюць тэму, калі пра гэта пытаешся. Так, каб атрымаць узнагароду, трэба даставіць іх докі каля новага Вінчэстера. І яны могуць перанесціся на працягу вайны, якая яна будзе разгортвацца на франтыры. Добра, мне падабаецца гэта, яшчэ ёсць нейкая дынаміка тут. Цікава, блин. Я чакаў просто трошки палепшаны саунд Сі, але гэта вялікі крок наперад. Мне ўсё яшчэ не хапае музыкі падчас таго, як я чытаю, бо, ну, чытаць трэба шмат. Вось, але гэта не блага. Тут хаця бы невялічкі эмбіент ёсць. Так, давайте-ка ў краму, на базар. Вось, насенне. У нас і... Ага. А ці ў мяне... гэта ж... Я не разлічваў, што мне будзе патрэбны грошы на тое, каб набываць насенне. Чамусьці ў мяне ў галаве гэта было, што мне проста аддадуць яго. Блин. Блин, а я магу нешта тут парабіць? Руіны нейкія. Ага. Блин. Ну, я малайчына. Давайте паглядзім, нейкую узнагароду атрымалі ўзровень. Так, можна атрымаць сабе новы ўзровень. А ці... Усё, ну, па тыпу нашай гісторыя пішацца. Асаблівасці нейкія. Адзін з іх. 15 хвілін славы. Адна з вашых... Мы з'яўляемся паэтам, таму мы атрымліваем сабе нейкае па тыпу з нашай гісторыі, з нашага мінулага нешта адчыняецца, і гэта паляпшае нашыя даныя ў сучаснасці. 15 хвілін славы. Адзін з вашых твораў падштурхнуў вас да кароткай і раптоўнай славы. Вы чулі, што нават прынцэса Captivating, захапляючая прынцэса, сказала нешта, штосьці непрыстойнае і пахвальнае аб гэтым. Так. Заклён у турме. Нас зачынілі на суддзя з каменным тварам асудзіў цябе ў новы Ньюгейт. Турма сталактыт старага Лондона. Што? Асаблівасці розныя ў розных траях гульні. Я так разумею, яшчэ залежаць ад маіх гэтых, ад маей пачатковай гісторыі, то бок усё рознае. Так, шнараваныя.
Вы былі вельмі ў той дзень вы былі вельмі блізкі да смерці, гэта пакінула свой след. Вы інтэрлюдыя ў чырвоным і залатым аднойчы страціў розум. Яны змясцілі вас у шыкоўны гатэль пад кіраўніцтвам вясёлага джентльмена, які вызначаў, калі вы можаце з'ехаць. Скандал. Вы былі плёткамі ў лонданскіх салонах і мішэнню бурных і рэдакцыйных артыкулаў у газеце. Варыят, сказалі яны, дрэнна казалі, небяспечна ведаць. Угу. А давайте возьмем пакуль вось гэта... у нас... Не ўпэўнены нават, што ўзяць. Давайте возьмем вось гэта просто па тэматыцы. Асаблівасці... гэта было пытанне метаігорай. Я не ведаю. Я гуляю літаральна ўпершыню. Гэта вось упершыню атрымаў узровень, я зараз вырашаю пра... Зараз будзем гуляць просто по тыпу, як тэматыка нам больш падабаецца, не то, што там суперэфектыўная. Я возьму вось гэтае 15 хвілін славы. Калісьці мы былі раптоўна трошачкі папулярнымі. І што мы ад гэта афіліейшн, это вось по тыпу наша асадносіна. Вось гэтую возьмем. Што мы рабілі? Так. Фантастычны артыкул у газеце, задыханая ліслівасць у салонах. Вас абасыпалі ўвагай і падарункамі. У цябе былі прыхільнікі. Як вы прыйшлі да славы? Ты квітнеў як роза, як ружа на сонца. Некаторыя казалі, што гэта табе ў галаву, што гэта ударыла табе ў галаву, што яно змяніла цябе. Вядома, так, хіба не ў гэтым справа. Вы расквітнелі славай, калі яна сышла, вы засохлі. Так. Слава ніколі не была мэтай. Знакамітасць толькі перашкаджала табе працаваць. Вы сталі пустэльнікам, адхіляючым запрашэнне, ігнаруючы званок у дзверы. Што мы абраць такога? Момант. Што гэта ўвогуле? Момант натхнення. Добра любіць многае, бо ў гэтым сапраўдная сіла. І той, хто моцна любіць, робіць шмат і можа дасягнуць многага. І тое, што робіцца ў любові, робіцца добра. Вы можете набыць іх. Ага. Я не ведаю, што гэта... Ну, тут ёсць нейкі афіліейшн, па тыпу як ресурс, які быў у Сан-Ласі. Амаль усё, што ты па тыпу веды, альбо любыя нават адчуванні збіраліся як ресурсы, якія вы маглі абменьваць на нешта па тыпу як... Ну, усё было ресурсам, нейкімі карткамі, скажам так. І тут таксама ёсць такая рэч, але вось я не вельмі разумею, вось на што гэта мне патрэбна. Я возьму апошнюю, таму што мне вось гэта падабаецца момант натхнення, я жадаю взять яго. Падабаецца як ідэя. Усё. Грошаў гэта нам не дало. Таму мы ўсё яшчэ сядзім без грошай. Так. Думаю, што мы можам рабіць тут? Можна наняць чалавека, Порт Эйван, што ў ім? І без бульбы, так, у нас няма грошай. У нас літаральна, я просто... Чамусьці, я думаў, што мне просто так аддадуць і насенне, якое павінен прывесці ў іншае месца. Калі б я мог нешта зрабіць тут такое, каб зарабіць грошай. Можа, у мяне ёсць што прадаць, давайте краму паглядзім. Можа, у мяне ў інвентары ёсць. Ага, вось нектар ёсць нейкі. Давайте яго прададзім. Не мог прадаць яго тут, не? Вось. Ага, яны не жадаюць. На базары я таксама не магу я не бачу, дзе прадаць яго. Я магу проста нешта зрабіць з гэтым. Ну, глядзім, вось, Charm and Sons. Селінг. І тут нават няма опцыі нашага вось гэтага мёду, нектара нейкага прадаць. Прыпасы. Можам прадаць трошкі прыпасаў. Вось 2. Паліва нам яшчэ спатрэбіцца.
Регана, у тебя есть там ложечка 10 поблизу? Можешь, когда ласка, стукнуть? Памера. Так, пам'ятаю, тоді, здається, гуляв у хорорі з Мікі Маусом, де треба було чистити бульбу на кораблі. Чудовно. Ідеальна гульня. Так. 3 мне патрэбна набыць. Мне патрэбна набыць 3 гэтай халеры. Так, давайте продаем двое припасаў, якіх мы сабралі. Мы возьмем... Так, возьмем базар гэты. У нас хопіць на 2. На 1? Што? Колькі у нас грошай? Дзе гэта паглядзець? 40 усяго. Гэта ўсе нашы грошы. Калі скончылася бульба, Мікі стаў іншым. Так, калі я памятаю гульня, якая літаральна распрацоўшчыкі сядзелі і чакалі моманту, калі правы на Мікі Мауса старога знікнуць. І там вось... Так, я бачыў, там панавыходзіла нешта. Літаральна за 1 месяц панавыходзіла, можа, тайтла 3-4. А нейкіх такіх. Я ўпэўнены, проста сядзелі і чакалі. Так, і... Не, гэта ўсё... Не тое. Я шукаю хоць нейкую невялічкую працу, якую можна зрабіць каля гэтага дока. Блин. Нейкі сідр ёсць недалёка. Можна накупіць у краме ў Лондоне. Ну добра, але гэта нам не дапамагае грошамі. Блин, я не жадаю. Я не жадаю нікуды сходзіць. Я сюды прыляцеў, каб зарабіць грошай. У мяне 40, мне патрэбна 70 грошай, каб набыць усё насенне, якое нам патрэбна. Блин. Ну добра, паляцелі. А што мы можам зрабіць тады? Мы можам даставіць гэтую жанчыну ў порт Проспер і потым прыляцець за насеннем. Давайте, ляцім у порт Проспер. Каб у нас хапіла ўсяго. Бо мы зараз яшчэ і прыпасы часткова патрацілі, каб проста... Што у нас па мапе? Прыкладна вось сюды нам патрэбна, ў гэтую частку, каб знайсці порт Проспер. О, тут нешта такое асабістае. Наш інжынер нешта пракаментаваў па тыпу. Гэта няўжо гэта яно? Не, яно выглядае па-іншаму таго, які я разбіўся. Дзіўна. Пасяренцы, якія жывуць так далёка за мяжой цывілізацыі, атрымліваюць асалоду ад нягод адзіноты. Яны будуць жорстка абараняць свае невялікія тэрыторыі, але часам вітаюць кампанію і гандаль. Вы сядаеце каля сціплай сядзібы, уладальнікі якой, нягледзячы на іх ірваныя рукавы, настойваюць на тым, каб запрасіць вас. Трошки дасць нам ежы. У нас не толькі шмат припасаў. Лепей не сустракаць небяспечных незнаёмцаў. Пазбегчы ад іх на ўсялякі выпад. Давайте, блин, я не ў такой небяспецы, каб рызыкаваць. Бо калі так бы апынулася, што яны нейкія канібалы, мне гэтага толькі не хапала. Так.
О, не-не-не-не-не, зараз я змагацца з табой не буду. Паміж камянёў сюды. Новы Вінчэстер павінен быць дзесьці літаральна перада мною. А, не, яшчэ далёка. Так, это што, порт? Нет, тут нельга. Угу. Летаем далей. Это зачинено, альбо можна пролететь? Так, можна пролететь, добро. Оу, а вось гэта нельга было пролететь. Блин, гуня, я не заўсёды разумею твоих гэтых. Што вышэй, што ніжэй. Вось он, новы Вінчэстер. Пролетаем яго, ляцім далей. Так, наша мэта порт Проспер, які дзесьці на поўнач захад. Віктарі Холл. Мне такога нават няма не адзначана. Ну добра, ляцім далей, мы не будзем пакуль яго аглядаць. Company House. Няблага. Гэта тое месца, у якім мы можам дастаўляць рэпорты. А, рапорты можна дастаўляць туды. Так, давайте ў Company House заляцім. Бо ёсць магчымасць, што нам дадуць за гэта грошай. І калі вельмі пашанцуе, на гэта будзе дастаткова, каб набыць насення. У нас толькі адзін порт, на жаль, ёсць. А, 100. Ідэальна, ляцім назад. У нас ёсць грошы. У нас разваливаецца карабель, у нас скончваецца прыпас, але мы палецім за насеннем. Бульба, трымайся там. Так, это у нас поўдзень атрымліваецца. Ну, калі ўсё правильно пройдзе, то у нас хопіць грошай, і мы яшчэ залецім у новы Вінчэстер і набудзем сабе прыпасаў. Можа паліва для гэтага самага. Для лакаматыва. Так, апошнія припасы пайшлі. Што гэта за месца? Нешта, што блішчыць. Хаціць. Добра. Не ведаю, нам няма часу. Нам трэба на усе припасы і на ўсім паліве ляцець хуценька. Каля імя карыстальніка я усталяваў вось гэтую прыладу, якая дае некія яны смайлікі, і вось яна мне прыбрала нешта, ўсё там паперасоўвала. У мяне неяк трошачкі зламаны інтэрфейс. Я там доўга шукаў сам, як забаніць у папярэдні раз. А можа гэта Twitch? Я не ўпэўнены. Нешта змянілася дакладна. Так, зараз крама. Не крама ў першую чаргу. Порт Эйван. А, не, усё, правильно. На базар бярем у 3. Гэта частка нашых грошай. Мы ідзем, набываем на астатнія грошы. Колькі у нас іх? Я не ведаю. А, ну вось. Припасы і одно паліва. Усё. На гэта нашыя грошы скончваюцца. Адрамантаваць карабель у нас магчымасці не будзе. Ляцім назад. Зараз трэба знайсці
Магдалена і Порт Проспер. Яны дзесьці на поўнач ад Нью Вінчестер. Это вось наша асноўная база, з якой мы пачалі. Толькі зараз вось з'явілася момант, калі я не чытаю нешта і не адбываецца нешта ў гульне, я жадаў усё распавесці. У Sunless Sea я пачаў шукаць, як зрабіць так, каб было больш музыкі. Ну, па тыпу, просто мне не хапала ў Sunless Sea, ну, тупа больш музыкі, можа модам нейкім, нечым гэта выправіць. І што я знайшоў? Я знайшоў шмат пастоў на гэтую тэму. Але ёсць некалькі цікавых фактаў. Першае. Самый часты баг у гульне гэта тое, што не праігрываецца частка музыкі. То бок чалавек пераставіў гульню на іншую машыну, і там частка музыкі праігрываецца, паставіў яе на яшчэ другую, ну, на другі комп, і там ужо не праігрываецца. Гэтая жа музыка, якая праігрывалася раней. То бок знікненне музыкі у Sunless Sea гэта частая херня. І што вызначылася, ёсць шмат файлаў гульні, якія ніколі не выкарыстоўваюцца, шмат музыкі ў гульні, якія увогуле не выкарыстоўваюцца гульнёй, але яны зашыты ў гульню. Вось што людзі вызначылі на гэтую тэму. Вось такі цікавы факт. Так што з музыкай там нешта пайшло не так, дакладна. І скардзіўся, мне падаецца, я не проста так. Бо тут поўнасцю па тыпу гук заўсёды чуйна і як працуе рухавік, альбо гуляецца, ну, іграе просто музыка нейкая. Прыемна. Я ўжо прагаварыў гэта некалькі раз, але я бы вельмі жадаў такую же, ну, я бы жадаў Sunless Sea, але зробленую лепей, як вось Sunless Skies. Мне тэма мора больш падабаецца, і мне падаецца, яна поўнасцю не раскрыта была у Sunless Sea. З-за таго, што... Так, я не ведаю, тут ляцець, палецім сюды. Мне падаецца, дакладна проста за тэхнічнай часткі яна дакладна не раскрыта. Ну, раненькі маяк. О, там нейкія... Рыштунак нейкі. Летим да яго. Не ведаю, што гэта. Што мы сабралі? Ага. Порцеляновые разные рэчы. Кераміка. Угу, мародеры тут находятся. Давайте отправим кажана. Может, кажан нечто подкажа. Давай. Он знайшоў. Нешта знаходится там. Мы нават не ведаем, что гэта далёка. Не хапало нам мародеров. Что это такое, а? Гэта зноў жа ён наш інжынер узгадывае падобная хата на ту, якую ён бачыў раней. Так, у нас скончваюцца прыпасы. Давайте у гэты раз прыстанем да гэтага дома. Это нейкія фермеры. Паселенцы, якія жывуць так далёка за мяжу цывілізацыі, атрымліваюць асалоду ад яго адзіноты. Яны будуць жорстка абараняць свае невялікія тэрыторыі, але часам вітаюць кампанію гандлю. У гэтай сціплай сядзібе жыве адзінокі пасяленец. Яна не надта ўмее размаўляць, але вабныя пахі, якія даносяцца з яе кухні, пераконваюць. Так, яна вітае нас. Давайте попытаем, каб яна нам дапамагла. Ваш гаспадар гатуе вам
Гаспадар падае змрочную, але сытную кашу, а затым талерку з сапраўды выключнымі пірагамі з заварным крэмам. Ваш экіпаж накідваецца на яго як пчолы-піўцы. Користер Біс. Угу. Насупернічаючы овулей. Я не ведаю, хто такі Користер Біс. Магчыма, нешта мясцовае зноў. Гэта крышачку нас прытрымае да страты прыпасаў. Але мы не ведаем, дзе знаходзіцца ўсё яшчэ. Так, новы Вінчэстер. Мне падаецца, трэба зараз на поўдзень. Шукаем далей, дзе знаходзіцца Порт-Эйвен. О, не Порт-Эйвен, а Порт Проспер. І альбо Магдалена. Нешта адно з гэтых. Оп, зноў яшчэ нейкі карабель. Полігідрон. Абломак блішчыць інеем. Вокны яго цёмныя, яго рухавік маўчыць. Магчыма, нешта каштоўнае хаваецца унутры. Так, аплакаць мёртвых, гэта правільна. Ну, па тыпу, хутчэй за ўсё наш жах знізіцца ўзровень. Так. Падалося, што нешта варушыцца там. Альбо пакінуць як ёсць. Давайте пасігналім. Вокны пакоя экіпажаў зацягнуты інеем, але гэты рух... Што гэта за рух вы там бачылі? Нічога не атрымалася. Ваш сігналіст атрымлівае іх сігнальную лямпу і паказвае паведамленне пад... Так, lamp and flashes a patient. Спакойнае паведамленне у кожнае акно. Вы глядзіце і чакаеце. Глядзіце, там рукі, б'юць у шкло знутры, твар з дзікімі вачыма. Вы адпраўляеце групу на пасадку, яны знаходзяць выжылага, які вельмі хоча падпісаць eager to sign on, ну, дадацца на нашай каманды. Я праяўляю сябе як працавітая, аднак я безразважны смех і гісторыя пра жудасныя непрыемныя рэчы, якія яна бачыла са свайго сцюдзёнага акна, не падвысіць вашую мараль. Падвышаецца мараль, і ён дадаецца чалавек. Ох ты ж, халера, што ты такое? Ты што за халера вылезла там тентаклямі? Ляцім адтуль, нахер яго. Не жадаю зараз нічым змагацца, у мяне там корпуса не хопіць надоўга. Космічны тентакль. Глядзіце, чым яно страляе. Трапіла. Но засталося 8 з 30. Хутчэй. Лепш не ведаю, чым яно страляе, згодны. Я не ведаю, куды мне так ляцець, каб ад яе пазбавіцца. Оу. Ветер. Ён стрымлівае яе, гэта дапамагае. Але ён знішчае корпус. 4 корпуса засталося. Так, запускаем кажана. Нам трэба знайсці нейкі порт. Знайшоў, там ёсць нейкі. Вось у гэтым напрамку. Гэта і ёсць порт? Што это такое? Магдалена. Мы знайшлі Магдалену. Уф. Сюды нам трэба было даставіць майстра па гадзіннікам імперскага. Уф. Кажан у нас як голуб унуе? Так.
Ну так, мы разваливаемся. У нас не хапае ні паліва, ні припасаў, ні корпуса. Мы нават не можем просто нормально, адэкватна змагацца. Крамы. Каму мне патрэбна... Што я павінен зрабіць? Beatrice Exchange. У мяне тут грошаў няма. Дзе мы? Написать доклад о порту. Шкляныя шпілі Магдалены пронизывают нябёсы, як мячы. Змрочныя фігуры перасоўваюцца праз калідоры. Твой перакладчык яшчэ не дастаў нават. Так. Зацененыя фігуры, якія рухаюцца па бліскучых калідорах, іх асобы схаваныя ценем шкло. Натоўпы скайфарераў, чыноўнікаў міністэрстваў і гандляроў мітусяцца вакол пляцоўкі ў рознай ступені пакуты. Яны глядзяць на гадзіннік, усталяваны на вялікай гадзіннікавай вежы, чакаючы прызначанай гадзіны. Так. Запісаць рэпорт. Магдалена даволі папулярнае месца. Камусьці несумненна будзе цікава даведацца, як тут справы і каго тут бачылі. У Магдалены кіпіць актыўнасць, толькі гадзіннік прабівае, як на стойцы рэгістрацыі падымаецца гоман, косці спяшаюцца на сустрэчу і назад. Лорд шмат падкрэсленняў, бо быў заўважаны з Amenable Host, я не ведаю, хто гэта. Усходняе крыло было зачынена для доступу на ўвесь дзень. Нейкі вядомы адмірал быў бачны з яго second in command, гэта па тыпу старшым афіцэрам, уваходзячы ў адно з пакояў шкадавання. Некалькі гасцей падаліся размернай сентыментальнасці, былі гвалтоўна выдаленыя. Окей. Ну, запіс порту у нас ёсць, але грошыкаў нам гэта не дало, і есці мы за гэта не будзем. Што я павінен зрабіць? Дзе мой гэты? Як гэта працуе? А дзе? Вось, інспектор. Ён жадае ў порт Проспер. Так, прадайце іх на базары ў Магдален. На базары просто, па тыпу гэта не квест, гэта проста магчымасць для гандлю. Добра, я толькі за, калі ласка, агледзець порт. Дзе там наш базар? Вось ну вось яны прадаюцца. Нармальна так зарабілі. Мы атрымалі грошы. Трэба тут магчыма адрамантаваць? Тут докі ёсць? Я так разумею, што не. Тады нам трэба ў Нью-Вінчэстер. У ідэале знайсці порт Проспер. Але ж... Так, дзе ён? Порт Проспер, яшчэ ў журнал зазірнем. Вось. Зразумеў, я трошкі не ў тым напрамку. Ён трошкі на ўсход. Наадварот, а не на захад. Это атрымліваецца, што, калі верыць... Гэта ўся мапа. Так, увесь гэты круг кола гэта мапа. Так, у нас знаходзіцца Нью-Вінчэстер у самым цэнтры гэтага ўсяго. І порт Проспер павінен быць дзесьці ў гэтым баку. Сюды. Толькі мы праз Вінчэстер паляцім сюды, бо у нас разваліцца карабель, калі так не зробім. Набіраемся трошкі паліва, набіраемся трошкі прыпасаў на нашыя грошы, бо так мы развалімся. У ідэале зараз знайсці нейкую працу, якая бы прывяла нас у порт Вінчэстер, але я не ўпэўнены. Ім бы паразмаўляць.
Поразбаўляць з як это став ты людзі, які тут працуюць. З галавы вылецела. Працоўнікі Магдалены абяцаюць лячэнне ад шкодных наступстваў. Окей. Давайте паразмаўляем, хоць што гэта дасць. Дзяжурны ў фае плануе сустрэчы з дапамогай вялізнага дзённіка і вельмі дакладнага гадзінніка. Яны ахвотна тлумачаць парадак і правіла, якія тут дзейнічаюць. Гэта шпіталь для душы. Наш персанал стане тым чалавекам, які вам патрэбны. Тут вы можете развітацца з засуджаным таварышам, уваскрэсіць старое каханне, правесці баявы бой з непераможным ворагам. Усё гэта за справядлівую цану, але не празмерна. Нашы паслугі прызначаны для лячэння, а не для таго, каб стаць залежнасцю. Міма блукае праходзіць маці з малым хлопчыкам. Ён заўсёды будзе так, ён хацеў слухаць толькі свайго старога настаўніка па арыфметыцы. Яго смерць каштавала даволі дорага. Окей. Шкляныя шпілі Магдалены. Ну так. Угу. Ну нам не патрэбна зараз. Тым больш, што ў нас грошай не тое, каб шмат. Можна пазбавіцца ад жаху, можна пазбавіцца ад дрэнных сноў, дрэнных мар. Давайте... Грошы я пакуль пакіну, у нас 225. Нам трэба было бы адрамантавацца. Для гэтага нам патрэбна ў Нью Вінчэстер. Паляцелі туды. Вось, праз гэты бок паляцім. Бо я баюся, што не вытрымаем мы далёкага шляху у Порт Эйвен. Зноў, плытаю порты, Порт Проспер, у які нам патрэбна прывесці як гэта, спецыяліст па гадзінніках, па гадзінах, да, нават, гэта не гадзіннікі. Яны здабываюць, гэтыя людзі тут, нагадую, здабываюць тут з зямлі гадзіны. Не гадзіннікі, яны з зямлі гадзіны здабываюць. І гэтыя гадзіны можна дадаць камусьці ў жыццё. Кіраваць чымсьці, напрыклад, там турму, напрыклад, каб чалавек адсядзеў нейкі час там пэўны. Я не ведаю, яны так гэта апісваюць. Як звычайную рэч. Як проста рэсурс. Так, мы ў папярэдні раз тут нешта пакалупаліся і, блин, вылезла халера. Давайте мы не будем. Зараз нічога не чапляем, бо ўсё, што нас можа заўважыць тут і забіць, гэта вельмі дрэнна. Так, праляцім тут і яшчэ далей на поўдзень. Оп, не трапіць. Зараз любые пашкоджанні нават проста дакрануцца да чагосьці і можа на гэтым мы можам скончыцца. І у мяне я гуляю ў стандартным рэжыме гульні, то бок калі я загінаю, проста іншы капітан атрымлівае кіраванне караблём. Ну, нават не маім, а проста іншым. Яму дастаецца спадчына гэтага капітана. То бок нават частковае толькі развіццё. А вось яно, Нью Вінчэстер. Без прыгод дабраліся і добра. Так, навігатара можна наняць, але ў першую чаргу так, нейкі клерк жадае нашай увагі, але мы жадаем адрамантавацца ў першую чаргу.
Так, дзе яно ідзе? Вось, адрамантаваць лакаматыву. Полностью яго адрамантаваць. За 78 соверейнаў. Давайте полностью. Ёсць. Адрамантавалі, і у нас нават засталіся грошы яшчэ пасля гэтага. 147. Давайте паглядзім, што можа зрабіць. Можа ёсць. Так, вось. Клерк. Ожидаю дапамогі. Так. Прадстаўнік Халідгес, банкінг. Я абяцаю, што гэта зойме толькі хвіліну вашага бясспрэчнага каштоўнага часу. Ён вырабляе складзены кантракт з росквітам. Мы чуем шмат спадзеўныя рэчы пра вас, капітан. Сапраўды вельмі шмат спадзеўныя. Мы хацелі пашырыць нашы паслугі. Мы прапануем бяспечнае рашэнне для захоўвання вашых актываў. Абсалютная абачлівасць і непахіснасць да смерці і далей. Нам патрабуецца толькі подпіс. Прапанова цалкам бясплатна, запэўніваю вас. У Халідгес мы ацэньваем сабе якасцю нашых кліентаў. Яно адчыне сховішча банкаўскае сховішча, што дазволіць вам захоўваць і здымаць грошы у любой і любыя прадметы ў любым хабе парта. Гучыць як проста гульнявая механіка. Давайте пагадзімся. Я ўпэўнены, што гэта пачатак доўгіх і цёплых адносін паміж намі і вашым родам. Няхай яны працягнуцца. Ён працягнецца. Жадаю вам добрага дня, капітан. Можете атрымаць доступ да свайго банка ў цэнтральным порце любога рэгіёну. Вы знойдзеце яго ў спісе абласцей у меню злева, калі ён застыкаваны. Выберыце для перадач тавараў паміж вашым захоўваннем банкам. Вы можете атрымаць доступ да змесцяў вашага банка для любога порта хаба. Калі ваш капітан памрэ, змесцяў вашага банка атрымае ў спадчыну ваш наступны капітан. Добра. Я не супраць. Так, запісанае пісьмо. Мы ўсё яшчэ яго дакадаваць не можам. У нас няма сакрэтаў гэтых. Окей. Давайте. Вось навігатар яшчэ жадае да нас далучыцца. Што ты жадаеш за гэта? 100 соверейнаў. Шкада трошки. Давайте наймем яго. Чаму не? Правильно? Паглядзім. Вы не пашкадуйце гэта. Так, ён нейкі удачлівы навігатар, у яго так называецца. Я не прачытаў яго ўводную, я просто прачытаў, што можна. У нас у камандзе нікога не хапае амаль, так што чаму бы не? Пам. Ну добра. Што яшчэ? Трэба набыць яшчэ трошки рыштунку. Так, проспект. Это вось гэтыя загады, якія мы можам выконваць. Літаратуру. О, блин, я атрымаў. Я думаў, што я магу паглядзець. Блин. Ну гэта ўсё роўна ў Порт Проспер. Нам пашанцавала. Так, журнал. Давайте прачытаем дакладна. Я просто не дачытаў і такі, можа я магу націснуць і разгарнуць яго больш, а яно ўзяло і мы просто забрала яго. Так. Добра. Патрабуецца 5 падпісана гэтых самых набораў літаратуры. Так, Мораль Полмер and Planting is delivered to the Ringmaster Polmer and Planting Conceivable Circus, the Rich. Ён знаходзіцца на... Блин, там просто доўгая назва. Карцей цырк нейкі. Цырк. Патрабуе літаратура. Цырк, літаратура.
Литература. Отправляется у... так, усход і трошки поўнач усход. Ось так. Намаляваў. Добра. Нам прыкладна нам усё роўна ў порт. Якая літаратура можа быць патрэбна ў цырку? Гэта добрае пытанне. Там нейкі дзіўны цырк. Наведаем іх. Блін, я не за гэтым увогуле... Назад. Назад. Я забыўся. Я жадаў сабе прыпасаў яшчэ набыць. Бо прыпасы хутка скончваюцца. Лятаць проста так бессэнсоўна. Трэба заўсёды нешта зарабляць зараз. Так, крама... Дзе там было? Ось. Прыпасы. Сколько у нас грошай? Толькі адзін прыпас мы можам сабе дазволіць, і ўсё, на гэтым нашы прыпасы, нашы грошы скончваюцца. Зараз пойдзем вось па гэтым шляху. Нам трэба знайсці порт Проспер, у ім набыць літаратуру. Аб чым я думаў? Халера. Можа нехта... Вяртаемся ў порт, можа нехта жадае палётаць з намі. У порт Проспер жадае... Не, ўсё правильно. Мы ў порт Проспер доставім нашага... гандляра гадзінамі. Альбо імператарскага наладжвальніка гадзіннікаў. Можа, мы недооцениваем людзей у цырку. Мы яшчэ і цырка гэтага не бачылі. Можа, яны там спецыялісты па літаратуры, а мы тут такія Шо яны там могуць жадаць? Можа, яны там супер адукаваныя. Так, есці ў гэтым кірунку, ўсё правильно. Прыгажусь такая ўнізе. Так, это сцяна. А што тут можа быць? Хутчэй за ўсё, порт Проспер. Давайте ўправа яшчэ паглядзім, але падаецца, што порт Проспер будзе яшчэ дзесьці на поўнач далей. Ой, блин. Там нават два. Не-не-не-не. Там разваленае месца, якое ўжо не адзін раз яны спрабавалі ўсталяваць там месца жыхарства, нейкую вёску, але яно заўсёды было паглынута гэтым месцам, таму гэта месца лічыцца праклятым. Мне падабаецца вось гэтая ўсплываючая як журнал такая рэч на самім полі. Калі не патрэбна, ну, яно просто як тэкст для... Шахтёры закапалі тут занадта глыбока. Што мы можам? Што мы можам? Давайте ляцім вось сюды. Я спадзяюся, што гэты порт Проспер будзе вось літаральна тут. Прыгажось такая, кайфы. А дзе? Ну так, запускаем кажана нашага, бо мы так можам не знайсці. Давай, кажан, вяртайся. Ёсць, тут нешта ёсць. Дзівоснасць нейкая. І яшчэ на поўначы знаходзіцца, я так разумею, ну мы не ведаем што. Пойдзем. Оу. Зніжаюць жах. Наконт пацукоў, яны называюць першых
А, глядзіце, велізарны пацук на гэтым самым. Ой, блин, пашкодзіў трошки корпус. Мемарыал невядомага пацука. Я так разумею, пацукамі называлі першых шахцёраў, якія тут прабіваліся скрозь гэтыя штолмы, дзе мы? Я не ведаю. Мы ў астэроідах нешта, я не ведаю, дзесьці ў нябёса далёка. Сярод зорак. Так, дзесьці тут. Старый локомотив. Угу. Просто оплакиваем мертвых, бо мы, хутчэй за ўсё, не вытрымаем. Тут даволі... Ну, выглядае так, што ўсё шасі хутка разваліцца. Давайте. Невеличкая церемония оплакали мертвых. Так. А дзе? А, вось гэты пытальнік, гэта яно і было. Окей, запускаем яшчэ аднаго кажана. Яшчэ адзін пытальнічак. А дзе яно можа быць? Можа быць ён яшчэ... Не, там гэты ён пытальнік, гэта нейкая дзівоска, але ж гэта не станцыя. О, там вораг. Не-не-не, мы туды не ляцім. У нас уже скончиваются припасы по крыку. Мы далеко забрались, я не ведаю, где порт Проспер. Запускаем еще кажана. Угу. Все еще нема. Може яшчэ далей? Я не ведаю. Что это за конструкция такая? Не зразумела. Амаль до самого краю прилетели. Что? А ты что такое? Закинутая. Мы не можем оглядеть. Старая структура некая закинутая. Так, это так разумею. Далее тут не пролететь. Пацука запускаем. О, пацука, блин, кажана. Скончиваются ресурсы. Знайшоў нешта. Ёсць нейкая станцыя. Але у нас скончыцца припасы, мы пачнем галадаць з гэтага моманту. Так, мы з'ядаем апошнія припасы, пачнем галадаць пасля гэтага. Я думаў, што, ну так, яна до нуля спусцілася, і ўзяла, зараз пайшла полоска апошніх припасаў. Так.
Паміж двумя членамі экіпажа ўспыхвае сварка. Адзін павінен другому грошы, але не можа іх вярнуць. На жаль, доўг быў прыцягнуты на імя бураўца ўнізе. Borrower below. Вандроўнага бога глыбокіх нябёсаў і захавальніка дагавораў. Бураўнік нізкага меркавання пра клятвеншчыкаў. Ваш экіпаж зморачна мармыча. Яны баяцца, што гэта прынясе ім няўдачу. Пракляты ці гэта ён ці не, але выдаленне яго парадуе экіпаж. Наказаць абодвух. Вы не пацерпіце такога забабону. Вы таксама не дазволіце асабістым спрэчкам пагоршыць бесперабойную працу вашага рухавіка. Ігнараваць. Вось ёсць яшчэ варыянт. Можна правесці рытуал і аплаціць вось гэтага клятвеншчыку напрушальніка клятвы яго доўг аплаціць. Гэта яна яшчэ Borrower below, як яго назваць так, яе попіць жэрці, каб яны маглі, яны ж усё не ядуць. Так, можна выгнаць, наказаць просто ўсіх, наказаць. Так. Вы пасадзілі іх абодвух на паўпайкі. Ну, гэта дапаможа. Гэта затыкае ім рот. Астатнія члены экіпажа мармычуць, але што прыемна не адважваюцца казаць гэтага табе ў твар. Вы ўсё часцей становіцеся фігурай жаху для іх. Ваша дысцыпліна хуткая, твая міласць кароткая. Окей. Атрымалі сабе вось, як я гавару, як рэсурс, як токен такі. У вас ёсць гісторыя жаху. Яе можна будзе абмяняць на штосьці, альбо яна проста адчыніць новыя мажлівасці. Прыехалі. Порт Проспер. Нам патрэбна набыць тут літаратуру і набыць прыпасаў, каб даляцець да цырка. Іх абодвух трэжэрці. На жаль, такога варыянта не было, быў варыянт выгнаць аднаго. Ян, вітаю, Ян князь, вітаю ў нашай суполцы. Так, давайте даставім нашага інспектара. Яна высаджваецца. Так, нічога такога апісання няма. Атрымаем аплату. І у нас яшчэ павінна быць 6 месцаў у нашым інвентары. Ну, у нас ёсць. А ці магчыма з ёй размаўляць да таго, як мы яе адправім? Ці ёсць яна як персанаж у інвентары і нешта такое? Мне падаецца, не. Няма такога. А мае не рамансілі? Ну, я спрабаваў. Я сказаў, што па тыпу вітаю. Дзякуй вялікі за дапамогу з гадзіннікам, але ўсё. Так, вось яна ёсць, але гэта проста як, ну, картка. Нічога такога ўзаемадзейнічаць нельга. Добра, прымаем. Дзякуй, капітан. Вось астатак нашай дамовы. І як і было абяцана, заказ на рэквізіцыю паліва і прыпасаў. Яна яшчэ раз кідае позірк на няскончаную вежу з гадзіннікам. Улічваючы бачны стан будаўніцтва, я рэкамендаваў вам наведаць месца работ. Магчыма, ёсць... Магчыма, там будзе нейкая магчымасць. Так. Ну, добра. І дзякуй за прыемную размову, капітан. Неба можа быць самотным месцам. Вы жывілі яго. Я ўключыў невялікую дадатковую суму ў вашу ўзнагароду ў знак маёй удзячнасці. Дзякую вялікай. Так. Ну, ўзнагароду нам дала. Ну, добра, мы яе даставілі. Атрымалі... яна нам прыпасаў дала. Падпісана яшчэ грошыкаў дала. І досвіду нармальна. Так і мы ўзровень атрымалі за гэта. Кайфуй? Яны плануюць назваць гэта гадзіннікам Альберта ў памяць о памерлых прынцы кансорце. Але яшчэ ёсць шлях. Але яшчэ даволі шмат засталося.
дах яшчэ не скончаны і гадзіннік не тікае і не звініць. Вы можете пабачыць інспектора, спяшаючыся працаваць так, спанер. Что такое спанеры? Мне падаецца, гэта як ён? Я не ўпэўнены, інструмент нейкі. Гаечны ключ, мне падаецца. Так, мне падаецца, гэта гаечны ключ. І бляшанкай маса, які паказвае рабочым, як гэта робіцца. Вось яна гэты гадзіннік наладжвае. Я нагадаю, у гэтым свеце мы дзесьці сярод небёсаў, невядома, у космосе, я так разумею. І мы зараз прывезлі чалавека, які займаецца гадзіннікамі. І яна робіць так, каб гадзіннікі вельмі важны, бо ва ўсім сусвеце тут магчыма гандляваць гадзінамі. Вы можете прадаць гадзіну. І не па тым гадзіну свайго часу. Вы ідзеце у шахту, здабываеце гадзіну і можете такім чынам пашырыць жыццё якога-небудзь чалавека. Як гэта працуе, я не ўпэўнены. Яны проста бы там гавораць, ну, па тыпу, ну, там шмат гадзін можна здабыць. Вось там у зямлі дзесьці калупацца тут. Так, спытаць, што можа ім спатрэбіцца. Дрэва. Угу. Я ведаю, мне падаецца, нават, дзе гэта дрэва можна набыць. Мы там былі. Бронзавае дрэва. Прамахрапіць брыгадзіра. Адна партыя. Яны прадаюць яе ў Трейдерс Вуд і Полмар энд Пленці, як я чуў. І гарбуз нектара харыстаў. У нас ёсць гэтыя нектары. Гэта кучка працавітых няўдзячнікаў патрабуе пастаяннага крыку, і мой голас знік. Нектар павінен прымусіць мяне зноў рыкаць, як чэмпіён, або Тытанія, горад кветак, напрыклад. Так. Ну, добра. Калі знойдзем вось гэтае бронзавае дрэва, то прывезем яшчэ. Была такая нейкая кінастужка з такой ідэяй пра гандаль часу. Калі ты гэта сказала, нешта такое пачало варушыцца ў маёй галаве, але мне падаецца, кнігу чытаў нешта пра такое. Мне падаецца, гэта было не ў фільме. Вось ім патрэбна Бронзвуд, які, мне падаецца, я бачыў. Як ён? Вось, Порт Эйвен. Угу. Яшчэ, атрымліваецца, мы тут знаходзімся, а дзесьці знаходзіцца вось у гэтай частцы знаходзіцца цырк. Сюды нам патрэбна зараз адправіцца. Толькі нам трэба тут набыць. Так, рэпорт. Гэта Порта Проспера. Запішам. Вітаю, шаненька. З Джастінам Тымберлейкам кіно «Тайм». Не, я такога не глядзеў. Цікава. Заводы працягваюць вырыгваць дым. У той час, як на мосце адмірала Нельсона збіраюцца поўныя надзеі на толпы. Можна ўбачыць закаханых, якія шпацыруюць пад рук па вуліцы набярэжнай. На паважнай адлегласці сваіх суправаджаючых. Быў кароткі працэс, калі фабрыкі Вінвард Компані, які быў хутка задушаны. Булачкі ў Нельсоне былі такімі ж добрымі, як і заўсёды, хаця пікантнасць варэння была меншай, чым хацелася. Мы сабралі рэпорт, справаздачу па гэтаму парту. Яго вузкія вулачкі туляцца ў цені вялікай скалы, баннеры адлюстроўваюць каменныя рысы яе абноўленай вялікасці. Яе абноўленая вялікасць гэта імператрыца, якая ўсядае ў Лондане. Я разумею, альбо ў старым Лондане, нешта такое. І яна сядзіць на троне часу. І яна павяла вайну на сонца і знішчыла сонца. І потым людзі пабудавалі нейкае механізаванае сонца. Не пытайце, як гэта працуе. Я просто вось тое, што аб чым яны абмяркоўваюць, гэта нармальная справа тут у гэтым свеце. Заможныя жыхары Вест-Энду ходзяць міма, абменьваючыся ветлівымі прывітаннямі і завуаляванымі плёткамі. У той час, як сажавыя рабочыя і стэнда падаюць па гадзінна-рафінавальныя заводы. Абадраныя плакаты абяцаюць новапрыбыўшым свежае, карыснае жыццё у франціры, але большасць плакатаў гадавой даўнасці. Больш пачаткоўцаў прыбывае ў Порт Проспер, чым калі-небудзь пакідае яго.
Можна пайсці на парад. Ну, давайте паглядзім. Над размаляванымі дахамі порт Праспера лунаюць яркія транспаранты. Смог і стэнда захаваны гіганцкімі плакатамі, на якіх намаляваны драконы у рознай ступені вівісекцыі. Цесныя вуліцы забіты людзьмі. Заможныя жыхары Вест-Эндера прагульваюцца вакол... так, дзе? Вакол promenade with people. Also, West-Enders promenade about the amusements. Ага, окей. Забаў. Ось, усё. І у той час, як збяднелыя жыхары Іст-Энду працуюць у кіёсках і туляцца ля каштаваных вогнічаў, каб пагрэцца. Размаляваны цмок, якога пераследуюць рыцары, водзіцца праз натоўп пад прыпеў All the Riding. Я не ведаю, што гэта спасылка. Так, патусіць з Вест-Эндерамі альбо з Іст-Эндерамі. Так. Патусіць з усімі. Ну, чаму мы не? Мы з'яўляемся паэтам, таму нам цікава з усімі. Так. Да вас ставіцца як да цікаўнасці, глядзяць з усіх бакоў з падазрэннем. Тым не менш, вы знаходзіце ў размове з палжылым палкоўнікам, які сышоў у адстаўку ў порт Проспер. Так, a bulwark of sanity. Аплот разважлівасці, называю на гэта. Лінія на пяску супраць усяго, што існуе там. Ён знаёміць вас з адным з вершнікаў у працэсіі, які вядзе вас на экскурсію па кардавале. Вы размаўляеце з прадаўцамі каштанаў і аранжыроўшчыкам кветак. Выпіваеце ў пабах на адкрытым паветры і танцуеце з некалькімі выканаўцамі вадавіляў. Урэшце рэшце вы даведаліся шмат імёнаў і твараў і нават набылі некалькі візітовак. Так, у нас трошки ёсць знакамітасць сярод абодвух бакоў. Ну, добра. Узяць тур па фабрыцы. Чаму не, пакуль мы тут? Фабрыкі і стэнды ў порт Проспер выкідваюць дым. Унутры дапрацаваныя гадзіны, здабытыя з маці гор. Так, рабочыя жывуць у шматкватэрных дамах, якія прымыкаюць да дымавых труб. Іх рэдка бачаць у астатняй частцы порт Праспера. Сёння ўладальнік Windward Refinery дазваляе наведвальнікам наведаць сваю фабрыку. Схавацца ў ценях. Так. Задаволіцца. Ну, можна альбо незаўважна просто паследаваць у ценях, ну, па-тыпу просто праследаваць за гэтай экскурсіяй, альбо ацаніць прыгожасць фабрыкі. Але гэта першае падыме настрой у працаўнікоў, ну, па-тыпу больш будуць задаволены гэтым. Альбо будзе задаволеным фабрыкай, гэта падвысіць рэпутацыю гэтага самага багатых. Ага, і калі б я браў на парадзе паразмаўляць з кімсьці, напрыклад, толькі тусіць з галоўнымі альбо толькі тусіць з працаўнікамі, то можна было бы падысці да іх і спытаць. Давайте трошки... Давайте з галоўнымі. Мы ўсё ж такі паэт, мы трошки такія па тыпу тусіць сярод багатых, нешта такое. Вы каментуеце гармонію форму, як высокія скляпенні столі адлюстроўваюць памкненне рабочых унізе. Вы дэкларуеце, як праведзеныя гадзіны прыводзяць да зэканомленых гадзін. Заводы помнік добр праведзенага часу. Тут не марнуюць ні час, ні чалавека. Вашы рапсоды прыцягваюць увагу іншых наведвальнікаў. Некалькі ветліва апладзіруюць. Мы ж паэт ва ўсе. Так, багаты квітнейшы захад, это, ну, багатыя мяне мной задаволеныя. Окей. Гэта мы не можам наведаць, бо часу недастаткова прайшло. Добра. Агледзелі. Літаратура на аўкцыёне, вось гэта, якая мяне цікавіла.
Мне патрэбна 250 соверэйнаў, каб атрымаць гэтую літаратуру. Я зараз спрабую прачытаць, што за літаратура-то. Яна нейкая просто зацверджана літаратура ад міністэрства, то бок ацэнзурыраваная нейкая літаратура. Я не ведаю. Я не магу гэта набыць. У мяне 150 соверэйнаў, а мне патрэбна 250. Кулі я павінен іх здабыць-то? Я неяк не разлічваў на такія высокія кошты. Давайте наше мінулае яшчэ ўзгадаем. Яшчэ одно дадатковае. Под лесвіцай. Камфорт кожнай забяспечанай сям'і залежыць ад мецуслівай шліфавальнай працы і слуг. Вы гэта ведаеце не па чутках. Гэта з нашага мінулага, то бок мы працавалі на нейкіх багатых людзей. Альбо вось такая. І у нас уже была інтэрлюдзія чырвонага і залатога. Вы страцілі ваш розум аднойчы. Добра. Так, мы правялі у турме час. Страчаная любоў. Страчанае каханне, выбачаюся. Каханне, паступовае размыванне таго, што аддзяляе вас ад кагосьці іншага. Спалучэнне двух жыццяў, такое ж складанае і цеснае, як ніткі на габеленні або клеткі вашай скуры. І калі скончыцца адно з гэтых жыццяў, што застаецца ад другога. Ну і вось скандал, які таксама быў. Так, чтоб такое абраць. Давайте нашаму паэту дададзім вось гэтае правёў некаторы час у турме у старым Лондоне. Можа за то, што ён пісаў у стылі нейкай літаратуры, якая не была дазволена. Я не ведаю. Давайте. Так, як мы правялі свой час? Вы сціпла правялі, ціха правялі, адбылі свой. Вы засякалі кожны сумны дзень на сцяне камеры, вы трымаліся далей ад монстраў і лагодных, на якіх яны палююць. Вы марылі пра дзень свайго вызвалення. Так, альбо варыянт, вы былі лепей быць воўкам, чым ягня. І кіраваў сваім калідорам, як кароль-разбойнік. Нават ахоўнікі ведалі, што не трэба штурхаць цябе. Твае пакаранні былі меншымі, чым ты заслугоўваў. Давайте сціпла. Ўсё ж такі паэт, а не вось гэта ўсё. Хаця ўсё ж такі паэты былі розныя. Так. Тут шмат чаго. Офісы прадседателя. Так, нейкая магчымасць атрымаць грошкай. Офісы Windward Company на Порт Проспер элегантна аформленыя, хаця і старэлыя. Карціны старога Лондона ўпрыгожваюць сцены. У скупога старшыні ёсць праца для бязлітасных капітанаў. Ён сядзіць за сваім партным пісьмовым сталом з чырвонага дрэва. У яго левай руцэ графін з каньяком і шэраг акуратна складзеных справаздач у правай. У пячорным вогнішчы распалілі агонь. Надта цёпла. Ён прапануе магчымасць зарабіць. Ён разлівае брэндзі... Так, збіўся тут. Ён налівае брэндзі ў дзве шклянкі, потым дастае лінейку, каб вымераць колькасць. Для справы. Ён усміхаецца, паказваючы вялікае пашкоджанне зубоў. Я быў кулачным я быў кулачным байцом яшчэ ў Лондоне. Гульня справа маладога чалавека. Ён стаіць ля акна, гледзячы, як зорнае святло залівае пахілыя вуліцы Праспера. Гэта месца існуе дзякуючы пастаяннай працы. Ад палітыкаў, якія яго планавалі, да піянераў, якія яго будавалі, да салдат, якія сёння абараняюць гэта ад Тэкеціс. Тэкеціс яны называюць рэвалюцыянераў. Нам трэба больш такой працы. Прынясіце мне таблічкі з назвамі рухавікоў Тэкеці. Мы вядзем спісы, вы будзеце ўзнагароджаны. Окей.
Угу. Нам втекеці не тое, каб ворагі, не тое, каб ворагі. Але, грошы нам патрэбны. Я нават не ўпэўнены, ці добрая гэта ідэя, бо баяр з нас такі сабе. Мы адмаўляемся. Ён уздыхае, быццам бы звыклы да расчаравання. Вам ён дазваляе вам скончыць брэндзі і званіць у невялічкі звон. Так. Яго сакратара суправаджае вас. Мае дзверы, кажа старшыня, калі вы сходзіце, заўсёды адчынены. Добра, можна заўсёды змяніць сваё меркаванне. Так, што яшчэ? Агледзець мы ўжо, падаецца, так, агледзелі. Альбіон, транзіт да Альбіёна знаходзіцца ў тупіку недалёка ад дока Порт Проспер. Можна запытаць пра ход у Альбіён. Нам патрэбна ў Лондан. У Лондане знаходзіцца наш сябар. І таксама знаходзіцца, там мы павінны перадаць скрыню, якая засталася ад папярэдняга капітана. Давайте туды накіруемся. Мы не можам сабе дазволіць зараз набыць літаратуру для цырка. Усё роўна. Грошай не хопіць аніякіх. Вось, таму хоць штосьці зробім, правильно? Пашукаць праходу ў Альбіон. Гаворкі капітан вельмі рада, што мае нагоду пагаварыць. Я згодны на... I'm happy to help, Captain. Happy to help. Я буду шчаслівы, я згодны дапамагчы, капітан. Так. Яны паказваюць... Так, ён паказвае ўніз на доке. Вось ідзе. Працягвайце міма порта, і вы не можете яго прапусціць. Калі у вас добрыя вочы, вы нават можете ўбачыць яго адсюль. Праход не бясплатны, заўважайце. Вы можете падарожнічаць першым класам, калі у вас ёсць дазвол з пячаткай міністэрства. Альбо вы можете ўзяць з сабой пару гадзін, каб падарожнічаць другім класам. Ага. Это я так разумею, што трошкі далей праляцець. Я так разумею, вось ён і ёсць. Транзит у Альбіон. Адпраўляй нас. Каменны будынак, зігатлівы сігіламі, заключаны ў прыстасаванне са сталі і латуні. Гэта рэле Сінгха Дженкінса, якой дазваляе транспарт, расшырены ў нейкім касмічным загадзе, праз бяскончыя пустыні. Так. Loophole in some cosmic mandate across the sunless space. Ага. Так, зараз. Якая дазваляе транспартаваць расшырену ў нейкім касмічным загадзе праз бяскончыя пусткі ў далёкую частку нябёсаў. І гэта вядзе да Альбіон, сэрца новай брытанскай імперыі і рэзідэнцыю яе абноўленай вялікасці каралевы Вікторыі. Так. Застанцца тут, альбо... Нам патрэбна пахадненне. Так, пачакайце-ка. Заплаціць грошай. 500 соверейнаў. Вы ачмурэлі. Угу. У мяне няма магчымасці. Калі мы... Так. Дазвалення ў мяне няма. Ага. Дазвалення ў мяне проста адсутнічае, я магу ніякага не магу атрымаць пакуль. Можна падарожнічаць праз Альбіён, нават калі пячатак няма, але проста дазваленне на... Калі у нас было бы дазваленне проста на сам транзіт, то мы маглі бы заплаціць двумя бочкамі неапрацаваных гадзін. Я нагадаю, гадзіны яны тут здабываюць проста як камяні. Угу. Альбо вось два пацверджання міністэрствам.
І тады мы можам перасоўвацца. Ну, то бок не падарожнічаць не зараз. Застаемся тут. Выбару няма. На жаль, на жаль. А я жадаў пабачыць, як гэта выглядае ўвогуле. Так, нам трэба зарабіць грошай тады дзесьці. Можа яшчэ нешта у... Дзе я магу яшчэ 100 зарабіць? Магчыма, мой досвед па гэтых самых, па партах? Ой. Блин, усе не тыя кнопкі націснуў 3 разы. Зато даведаліся нейкае новае месца недалёка. Я выпусціў кажана, стукнуўся аб борт, усё адразу адбылося. Так. Ага. Я думаю, што мы можам зараз грошы гэтыя прытрымаем. Калі мы атрымаем, даставім яшчэ вось гэтае дрэва сюды, то за тое, што мы адрамантуем гадзіннік, нам могуць даць праход у Альбіён, мне падаецца. Вось, пытанне дзе? Можам прыляцець у цырк, проста каб, ну, можа, пашанцуе. З гэтымі 5 таблічак прывесці я не адолюю, у мяне проста не такі баец. Борце не дадалося адтулін? Дадаліся. У нас зараз 2 адтуліны там прыгожыя. Паляцелі, пашукаем цырк. Хаця бы проста будзем ведаць, дзе ён знаходзіцца. У нас зараз ёсць рэсурсы трошкі. А гэта на даследаванне. Што у нас ёсць яшчэ? А, ну вось гэты... Так, а ці прадаць я магу гэта дзесьці тут? Магчыма, не. Давайте на базар зазірнем, можа прададзім. Бо там ёсць рэч, якая займае 5 слотоў. Гэта да халеры. Калі пажадаем яшчэ нешта сабраць сабою, у нас не будзе куды ўсё пакласці. Так, базар. Можна набыць вось гэтыя гадзіны тут. Але, на жаль, шкада, у нас няма столькі. Так, ну... Не варыянт набыць. Добра, паляцелі ў цырк. Оп. Тут нейкая бойка, гэта вашыя праблемы. Я не жадаю ў гэтым удзельнічаць. А гэта што такое? Ага, мы не можем это оглядеть пакуль. Старые фабрики нейкие разваливающиеся. Так, спадзяюся, тут будзе нейкі проход. Трошки на поўдзень. Няма, не бачу. Так, мне падаецца, ніякіх праходаў тут не будзе. Вы там працягваеце сваю бойку, калі ласка. Можна, калі ласка, мяне не чапляць толькі? Я тут увогуле не зацікаўлены ў вашых разборках. У мяне не толькі невялічкі гэта самае ёсць. Можа, калі б мы збіралі нейкія яшчэ гэтыя гарматы, то можа яшчэ куды не шло. Вось, апынулася, што там можна лётаць. Вось зараз ён праляцеў праз гэту, а я не ўпэўнены быў, ці можна гэта кранаць, я бы аблятаў гэтую ўсю халеру.
Мне ж мне няма жадання нейкія новыя адтуліны атрымліваць у барце. Мне так хапае маіх родных. Так. Па маіх прыкідках гэта самае дзесьці тут знаходзіцца наш, як ён з галавы вылецела, цырк. Вось. Там даволі вялікая тэрыторыя, каб праверыць. Кажан, калі ласка, падкажы мне. Ёсць нешта паблізу. Так, знайшоў, але гэта не... зусім не тое месца, куды мы збіраліся. О! А я могу это здабывать, альбо что это такое? Ага. Могу, калі у мяне был бы падыходзячы рыштунак. Угу. Кажан. А, знайшли, недалеко. А ось і цирк. Кропка Нільсона. Так, ось можна туди прилетіти. Угу. Тут можна наведаць. На базары можна прадаць вось гэтую літаратуру, якую я не магу набыць. О, дрэва. У мяне ёсць на яго, не хапае трошки. І прадаць мне няма чаго. Мне нават наадварот патрэбна прыпасаў трошки набыць. Няўжо гэта і ёсць з'яўляецца асноўным экспартам гэтага месца? Так, это з'яўляецца іх экспартам. Я магу прадаць. Есть два варианта зараз. Есть такі варыянт, што я бяру, прадаю свае апошнія прыпасы і лячу адразу гэтае дрэва, аддаю у порце Проспер і спадзяюся, што мне дадуць за гэта грошы, ну, па тыпу альбо прыпасы за тое, што я прывёз. Вось. Але прадаваць апошнія прыпасы гэта гучыць як самазабойства. Так. Я літаральна не магу... Я магу пакласці не ў банк? Як это зрабіць? У банке не магу нічога пакласці. Валера. Дзе б мне так грошай здабыць? Гульня. Можа, давайте нападзем, пазмагаемся з чымсьці, бо гэта я бачу як адзіны сродак зараз хутенька зарабіць штосьці. Пайшлі шукаць сабе праблем. Бо нам літаральна трошечки не хапае, да? Космічным піратам. Я так разумею, што гэта магчымасць, але мне тады будуць ненавідзець усе групоўкі. Тут дзве асноўныя групоўкі. Рэвалюцыянеры і лаялісты. Рэвалюцыянеры жадаюць, каб франтыр сам па сабе існаваў. Лаялісты, зразумела, жадаюць, каб Брытанія працягвала кіраваць гэтым франтырам.
Нейкай прасторы ў космасе. Блин, тут літаральна ў гэтай пячоры няма чаго. Ну, пасмагаемся зараз, бо іншых варыянтаў, акрамя як здабыць яшчэ 25 залатых, я не ведаю. Усё патрабуе грошай нейкіх шалёных. Тут якая разваленая тэрыторыя. Ну, давайте сюда полетим. Мародеры 10 у рейде зараз знаходяцца тут. Это нейкі порт альбо баявы карабель, нешта такое. Рука Кяньена. Оу. Вось яны мародеры. Зараз. Оп. Разбили одного. Кайфы. Другие? Так. О, мы знайшлі. Атрымліваем за гэта. Так, зараз пачынаем чытаць. Мы нешта знайшлі. Злева выглядае як кулямёт. Экіпаж марадзёра ляжыць мёртвы ў калідоры, забіты не вашымі стрэльбамі, агнём з ножоў і стралковай зброі. Адзін выжыў капітан, зачынены ў брыг з бутэлькай брэндзі. Мелавыя вочы выглядаць з кожнай сцяны. Калі ў яго скончылася крэйда, ён пачаў саскрабваць іх пазногцямі. Ад іх мала што засталося, акрамя акрываўленых пынёў. Бачыў гэта раней капітан, кажа член экіпажа, хапаючы вас за руку. Нябеснае вар'яцтва. Магдалена можа яго вылечыць, калі ты паможаш патурбавацца, каб прыняць бедняка. Так. Угу. Альбо забіць яго. Давайте паспрабуем яго да Магдалены прывесці. Экіпаж заварочвае звар'яцелага капітана ў коўдры, а затым моцна замацоўвае іх рамянямі, каб бяспечна даставіць яго да вашага лакаматыва, спатрэбіцца 4. Магчыма, ён не будзе шчаслівы, калі будзе стрыманы, але гэта павінна засцерагчы яго ад шкоды, пакуль вы не даставіце яго да Магдалены. Магдалена ляжыць на ну, мы ведаем гэта. Капітан забяспечыў, у вас ёсць момант... Капітан быў схвачаны, у вас ёсць момант, каб убачыць ці што-небудзь вартае на яго лакаматыве, першым пакінуць яго пакінуць у пустэчы. Нешта карыснае знайшлі? Так. Трошкі адрамантаваць. Але гэта нам не толькі патрэбна. Давайте лут, можа, атрымаем. Ага, ювелірная скрыня. Мне падаецца, яго перамог таксама? Оп.
Зноў давайте трошки адрамантуем карабель свой. Але ресурсаў я не знайшоў. І грошай таксама. Можа? Што гэта за скрыня такая? Дзіўная. Ну гэта мы даведаліся нешта там. Дзівоснасць нейкую. Окей. Это не дапамагло нам грошамі ніяк. І у нас припасы ўжо пачынаюць скончыцца. Ці магу я... так. Выйсці захавацца чамусьці нет опцыі. Мне падаецца, мне трэба прышвартавацца. Я думаю, на сёння скончваць, бо ўжо час, і мы неблага так пабавіліся. Я распавяду, што... Так як я раблю нейкія высновы, я на працягу праходжання яшчэ іх рабіў, але давайте яшчэ замацую гэта. Яна ў параўнанні з першым Sunless Skies гэта моцны крок наперад. Памылкі, якія лічыў такімі моцнымі праблемнымі для Sunless Skies, яны выпраўлены, і гэта добра. Шкада, я не ўпэўнены, ці добра прадалася вось гэтая частка. Таму што Sunless Sea плюс-мінус яшчэ прадалася. Я наконт Sunless Skies, я не стал проверять Sunless Skies литерально за того, что мне... Я недалеко забрался Sunless Sea, подумал, нечто со мной не так. Чатку. Вось. А у Sunless Sea основные проблемы это были. Это часам было складана читать, то бок, ну, не вельмі замацоўвалася тое, што чытаў, хоць цікавыя моманты былі, але не ўсё далёка. Тут жа чытаць усё прыемна, гэта цікава. Яшчэ нейкае пашырэнне свету, нейкае яшчэ больш адбітае, альбо яго, можа проста ў Sunless Sea яго піхаюць пазней па тыпу лора сусвета, а тут табе ў вочы па тыпу глядзі, гадзіны мы здабываем тут з камянёў. Ну вось гэта ўсё. І яшчэ, акрамя таго, што напісана, музыка. Музыка у Sunless Sea, музыка літаральна знікае. Ты прышвартаваўся, музыкі няма. Ты плаваеш, музыкі няма. Ты толькі выходзіш у новы рэгіён, музыка грае трошки по тыпу хвілінку, можа, дзве, і ўсё, яна знікае, яна потым не з'явіцца, не будзе, просто ў цішыні поўнай лётаеце, нават эмбіента няма цалкам так-то. Просто цішыня, хвалі, нават хваляў няма, не чуйна, просто вы ў цішыні чуеце свой рухавік і ўсё. Тут ёсць музыка, тут ёсць эмбіент сваёй лакацыі, і гэта дадае глыбіні, гэта круто. Вось. Цікава, што і такія базавыя механікі, якія былі ў Sunless Sea, яны працуюць файна, яны па тыпу як пераход ад капітана на... Мы яшчэ гэта не бачылі, але ёсць такая рэч. Вось, паляпшэнні, там вось гісторыя, ёсць сваяка нейкая, вось мы абралі шлях паэта, які шукае праўду. І у нас ёсць нейкі асноўны квест, які вядзе нас у Лондон. Цікава, нейкая загадка ёсць, таямніца, дзеля якой можна далей глыбей гуляць у гэтую гульню. Гэта прыкол даст. Так, а я зараз буду скончваць. Гэта значыць, што я буду глядзець, хто у нас чым займаецца. Давайте-ка паглядзім. Я бачу, што Шагель гуляе, просто размаўляюць, аб чым? Ага, там налады нейкія робяць. Лепу зараз гуляе у No One Lives Forever 2, ён працягвае сваю серыю. Малаток пачаў стрым Сталкера, а Айкуткі гуляюць у Індіга Парк. Давайте я сёння да Малатка накірую, я не тое, каб часта так доўга засіджваюся, і Малаток пазнавата для мяне пачынае. Вось, давайте я вас яму перадамся. А з вами я пабачуся ў панядзелак. Можа пашанцуе ў выходнае, але гэта зусім не дакладна. І я яшчэ нават не ведаю, што будзе на панядзелак. Магчыма, Darkest Dungeon, магчыма, не. Я яшчэ сам буду падкідваць манетку, паглядзім. Малаток. І вжух. Рейд пачынаецца. 5 секунд збіраецца. І вось я ператвараюся ў Малатка.
Побачимося.